Вітаем, сябры, гэта неделя. Сёння 14 чэрвеня, 9 ў Менску, Гомлю, Маладзечні, Берасці. І калі ласка, у чаціку абавязкова напішыце, у якіх яшчэ гарадах сёння і зараз 9 раніца. Традыцыйна з вамі ў раніцы з Белсатам і Анатоль Шырвель. І Аліна Коўшак. Сёння да нас завітае нобелеўскі лаўрэат Алесь Бяляцкі, раскажа, каму будзе дапамагаць ягоны фонд і за якія грошы. Таксама пабачыце шчаслівае завяршэнне гісторыі Карыны, якая пазбегла экстрадыцыю ў Беларусь па запыце сілавікоў. А раніца апынулася, канешне ж, побач і яшчэ зняла рэпартаж. А таксама даведаемся пра тое, чаму ў хуткім часе мы зноў, як у 80-е, будзем граць вяселле, хіба што ў кватэрах, каго няма грошай на рэстарацыю. Альбо ў такіх вялізных вайсковых палатках, як памятаю, праходзілі вяселле маіх братоў. А спачатку пытання дня. Вось яно такое: як пахне вашае лета, які водар для вас самы летні? Вось цяперака цвіце язмін, цвіце ліпа. І я скажу чэсна, як іду па ліпавай алеі альбо еду на ровары, гэта проста, як быццам ты праз мёд нейкі плывеш. Не падказваем, дарагія сябры, пішыце адказы ў нашым чаце. Прывітанне ўсім нашым чатланам. Я яшчэ сёння з вамі ў чаце не паспела прывітацца, але хутка гэта зраблю. І тыя, хто ўжо долучыўся да нашага эфіра, абавязкова ставце лайкі, падабайкі, сэрцайкі, пішыце каментары, дзеліцеся вашымі улюбёнымі летнімі пахамі. Мы таксама яшчэ вам распавядзім і, канешне ж, запытаем нашых гасцей. А што мы цяпер перанесемся ў Вільню? А ў Вільні наша калега Глафіра Жук пабывала на дабрачынным футбольным турніры. У ім удзельнічала каманда беларусаў і каманда офіса прэзідэнта Літвы. Падчас гульняў не абышлося без эксцэсаў. У Вільні абвяшчалі паветраную трывогу. Хто перамог і як людзі рэагавалі на небяспеку з паветра у нашым сюжэце. Пенальці супраць каманды прэзідэнта Літвы. Паветраная трывога пасярод турніру і першая перамога беларускай каманды ў гісторыі Амбасадарс Кап. У Вільні 13 чэрвеня прайшоў міжнародны дабрачынны футбольны турнір. На поле дыпламаты, палітыкі, прадстаўнікі бізнесу, грамадскіх арганізацый, мужчыны, жанчыны і дзеці. Фармат 3-3, каманды змяшаныя. Але галоўная інтрыга дня разгарнулася вакол каманды Дэмакратычнай Беларусі. Беларусы выйгралі турнір і занялі першае месца. Другой стала каманда офіса прэзідэнта Літвы, у складзе якой гуляў сам Гітанас Наўседа. Трэцяе месца ва ўдзельнікаў знямечанае. Турнір дабрачынны. Ягоная мэта – падтрымаць дзяцей, каб тыя маглі займацца спортам. Самы вялікі данат, які зрабілі на турніры, склаў 5000 еўраў. Перамогу ў турніры прысвяцілі журналісту Мікіту Мелказёрову, якога раптоўна не стала ў мінулым годзе. Здаецца, 3 гады таму адным з арганізатараў была таксама Італія, разам з польскай амбасадай. Яны нас запрасілі, і мы паўдзельнічалі. І ў наступны год таксама. То бок 2 разы мы ўдзельнічалі, але толькі ў гэтым годзе атрымалася не проста заняць прызавое месца і перамагчы ў турніры. Падчас футбольнага турніру не абышлося без паветранай трывогі. У віленскім павеце людзі атрымалі папярэджанне на тэлефоне пасля таго, як літоўскія вайскоўцы зафіксавалі радыёлакацыйную азнаку на радарах. Як стала вядома пазней, гэта быў мельтазонд. Арганізатары спынілі гульні і пачалі накіроўваць удзельнікаў і гасцей у сховішча. Разам з усімі туды прайшоў і прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа. У беларускай камандзе на футбольным турніры ў Вільні было 6 чалавек. Капітанам стаў Дзяніс Кучынскі, дараца Святланы Ціханаўскай. Таксама за Дэмакратычную Беларусь гуляў прадзюсар Алесь Чахоўскі. Разам з ім у камандзе былі праваабаронца, журналіст і студэнт Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту. Вельмі класны настрой. Сёння вельмі пашанцавала з надвор'ем. І гэта, такі умоўны футбол. То есть зразумела, што мы гуляем у футбол, але гэта пра такой нефармальны нетворк, пра тое, каб незалежная, вольная Беларусь у выглядзе прадстаўнікоў дэмакратычных розных ініцыятыў былі заўважаны. І сёння гэта адбылося вельмі класна, таму што мы перамаглі. Дарога да перамогі была няпростая. Беларусы перайгралі ўсе каманды, з якімі сустракаліся. Брытанскую амбасаду, каманды Тайваню, Іспаніі і Індыі. Адзінай дзяўчынай у камандзе была Кацярына Василёнок. Я играла в детстве пару раз с пацанами во дворе, летом, как и все. Но это уже второй мой турнир. На первом турнире у меня было
0 голов и 1 пропущенный, то есть КПД -1. Здесь второй матч, 1 пропущенный и 2 забитых. Фінал атрымаўся асаблівы супраць каманды офіса прэзідэнта Літвы. Усё вырашыла серыя пенальці. Менавіта там беларуская каманда паказала вытрымку, дакладнасць і характар. 1-0. Упершыню удзельнічае каманда прэзідэнта Літвы, сам прэзідэнт, як вы бачылі, таксама гуляў. Я думаю, што гэта дадало таксама нашай камандзе матывацыі, вось, каб граць моцна. Я дыпламатычна свой, там мы па пенальці гулялі фінал, я дыпламатычна свой пенальці прамахнуўся, вось, але каманда зрабіла справу, забілі галы. Падчас турніру Дзянісу Кучынскаму ўдалося паразмаўляць з Гітанасам Наўседам. Прэзідэнт Літвы пацікавіўся, як у беларусаў ідзе гульня. «Пакуль перамагаем», адказаў Кучынскі, на што Наўседа выказаў спадзеў, што беларусы змогуць перамагчы і рэжым Лукашэнкі. Пасля фіналу капітан беларускай каманды перадаў свой медаль Белсату як сімвалічную падзяку за працу на турніры. А сёння дзяжурная раніца па соседках і вашых каментарах. Сандра, чым мы захапляліся і пра што? Спрачаліся, зараз вось яна нам усё раскажа. Привет. Вітаночки, Привітаночки. сябры, давно меня не было, аж месяц, мне здаецца, тут з вами не было. Мы сумавалі, Да, думаю, сумавалі. гледачы Спадзяюся, сумавалі. І што цікавага ты за гэты месяц? Слухайте, ну я вам пачнем раніцу з вельмі цудоўнага відэа. Надоечы італьянцам пашчасціла пачуць у метро абвяшчэнне прыпынкаў па-беларуску. Надо же. Гэта, вядома, не Владзімір Баклейчо, але таксама нічога сабе. Давайте паслухаем. Адразу захацелася ў Італію. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припынок – Октавиано Сан-Петро, музей Ватикано. Выход на правый бок. А, гэта Артеміс, так? Пагуляўся. Файна гучыць. Мы яго пазналі, але голас вельмі прыгожы, сапраўды. Голас просто. Маглі б яго голасам здоровы. агучваць і таксама. Усе прыпынкі свету. Да. І ўсё І ўсё толькі па-беларуску. па-беларуску. Дарэчы, у трэцах беларуская мова вельмі папулярная. Так, а дарэчы, наступнае відэа будзе акурат О. вось пра трэц. Не зусім відэа пра трэц, але знайшла яго ў трэц, бо там вельмі горача абмяркоўвалася новая рэклама А1. Это, ведаеце, вось той выпадак, калі можна сказаць, дзе заказалі рэкламу, не кажучы, дзе заказалі гэтую рэкламу. Зараз вось Добра. паглядзіце і, спадзяюся, зразумееце. Давай. И А1 Pay для электронных платежей. А1. 27 лет рядом. Разумееце, што Штучны там зразу інтэлект. было? Не. Што ж там не так было, зразумелі? А што не так? Не, что-то я слухала і думала, што я А чекаю, там- што па-беларуску будзе, а што там было? А там на рэкламе беларускай яны зрабілі рэкламу на фоне Масквы. Ну як некалі быў такі анекдот, гэта ж москвічы, А1. гэта пока, да? Так, ну давайте для А1. тых, хто так, як я не пабачыў, паглядзім яшчэ раз. Я падказваю, што можам паглядзець гэта відэа. Давайте-ка яшчэ разок. Ага. Так, глядзім уважліва. Ага, вока. Ну І да. вось там вось марачосы, маскоўскія, так. А я не зразумела, дзе заказвалі рэкламу, у каго. Наступным разам А1 заказваеце ў беларусаў. У нас вельмі шмат беларусаў, якія таксама добра Зараз робяць можна рэкламу. Варшаву было паставіць, там таксама хмарачыцца прыгожыя вельмі. Сапраўды. Дарэчы, якіх вы сустракалі іншаземцаў, якія размаўляюць па-беларуску? Ну, Анхела Эспіноса, іспанка. Кітайскі хлопец у нас быў ужо таксама, да. Так. Хто яшчэ? Бразільцы, Бразільцы. ёсць Палякі ёсць тайванец, які размаўляе па-беларуску. Я вось хадзіла недавно таксама на размову з амерыканцам, Куртам Булгайзерам. Булгайзерам. Так. Конечно. Ось, а цяпер я вам прынесла ў скарбонку яшчэ аднаго іншаземца, гэтым разам аўстраліец. Ну, бо Ого, там, дзе дыяспора ёсць. Ну, давайте паглядзім. давай. А я внесла вялікі серце для дзяўчынонька моя. І хто твоя дзяўчынонька? Ты, Алёночка. А мой ты зайчик. Алёночка, ну Вот ён уплыў такое Беларуская мова гэта мова кахання. Все зразумела, Так. правда? Так, Все так, зразумела. так. Але, дарэчы, дыаспора не аўстралійская, а літоўская. Яны ў Літве жывуць. О, Так. Ну і апошняе відэа, вельмі небяспечнае, якое можа распачаць сапраўдную вайну ў нашых каментарах.
Зараз усё зразумееце. Давайте Ты провокатор, паглядзім. нейкі, правда? Так, правокатарша. Давай. Оп. Так, Так. что тут у нас? Драники. Мукой. Ага, Это реклама лидской муки? зараз она ему верне. Оп. Вот, на тебе. Ну, в принципе, правильно. Это або классичная наличие белорусская спречка. Мы бывает, что в залежности от сорта бульбы, мы бывает добавляем ложечку кукурузной муки. И тогда и дранички становятся желтенькие и трошечки по краях хрумсткие. Але гэта вельмі рэдка бывает. А ты, Алина, на чым А я без баку? муки. Без муки. Ну, я, признаюся, я додаю муку часто. Добре, дякую, Сандра. Я нагадаю, що Сандра буде збирати ваші питання про те, чим пахне, який водар має ваше літо. Може гарячим асфальтом, хоч спекоти ще не було, може мокрою землею, ці пахом трави, наприклад, на золоку. Це вельми приємно, це я підказую, але ви так само креативці, коли ласочка. А літерально праз хвилиночку у нашій студії ми чекаємо нашого вельми цудовного шановного гостя. І он на гэтым тыдні быў у топах сусветных навінаў і не з нагоды чарговых вычынаў Лукашэнкі, а зусім наадварот наш гость прапанаваў вельмі своечасовую і гуманную ініцыятыву глобальнага маштабу. Дык хто ён? Глядзі. Догадалися? Калі ў снежні 2025 года заснавальнік вясны Алесь Бяляцкі пасля 4,5 гадоў калоніі і прымусовага выдварэння апынуўся на свабодзе, многія чакалі, што праваабаронца возьме паўзу на аднаўленне здароўя. Аднак за першыя паўгады на волі Бяляцкі разгарнуў маштабную міжнародную дзейнасць. Яго маральны капітал стаў важным інструментам сусветнай палітыкі. Адным з першых сімвалічных крокаў стала сустрэча з папам рымскім у Ватыкане. Фармат кароткай аўдыенцыі на плошчы Святога Пятра патрабаваў канцэнтрацыі. Гэта быў 3-хвілінны маналог Бяляцкага, спроба данесці да пантыфіка ўвесь боль і пакуты беларусаў. Пазней дзейнасць Бяляцкага набыла выразны палітычны характар. У Варшаве ён правёў сустрэчу з прэзідэнтам Польшчы Каралем Наўроцкім. Яны абмяняліся падарункамі. Нобелеўскі лаўрэат прэзентаваў кніжкі беларускіх аўтараў, а прэзідэнт Польшчы мініяцюру з выявай Тадэвуша Касцюшкі. У чэрвені была сустрэча і з міністрам замежных справаў Польшчы Радославам Сікорскім. Паралельна на міжнароднай кніжнай ярмарцы ў Варшаве нобелеўскі лаўрэат прэзентаваў сваю новую кнігу, зборнік эсэ, успамінаў і літаратурных заметак, напісаных у тым ліку за кратамі. Сам Бяляцкі жартуе, што ніколі не лічыў сябе прафесійным пісьменнікам, бо жыццё не дазваляла займацца творчасцю пастаянна. Аднак чытачы ўжо адзначылі высокі дынамізм яго прозы. Гэтая прэзентацыя нагадала свету, што Бяляцкі не проста функцыянер, а інтэлектуал, які асэнсоўвае беларускую трагедыю праз прызму культуры. Галоўным вынікам працы стала стварэнне фундацыі Алеся Бяляцкага, якая ўжо зарэгістраваная ў Польшчы. На яе фінансаванне праваабаронцы накіруюць частку Нобелеўскай прэміі. Сам Бяляцкі тлумачыць, пасля вызвалення ён пабачыў зменены свет, дзе правы чалавека пад пагрозаю не толькі ў Беларусі ці Расіі, але і ў Грузіі ды Кыргызстане. Бяляцкі вярнуўся не для таго, каб быць ганоровым госцем, а каб будаваць новыя глобальныя інстытуты абароны чалавечай годнасці. Так, менавіта Алесь Бяляцкі, кіраўнік праваабарончага цэнтру «Весна», нобелеўскі лаўрэат у нашай студыі. Вітаем, спадар Алесь. Добрай раніцы. Добрая раніца. Дык, ну, давайте адразу і да гэтага фонда. Вось факты некаторыя вядомыя. Вы стварылі фонд, ён міжнародны, ён зарэгістраваны, значыцца, у Польшчы, да, і місія яго перамагчы глобальны крызіс з правамі чалавека. Усё правильно? Так, так. На жаль, зараз мы рэгіструем свае арганізацыі па-за межамі Беларусі. В Беларусі это немагчыма зрабіць, таму гэтая фундацыя была зарэгістравана ў Польшчы. Спадар Алесь, я адразу падумала, што за недобрая сітуацыя. Алесь Бяляцкі перастае займацца Беларусю. Правда ці неправда? Не, мы адзін з прыярытэтаў задачы гэтай фундацыі ёсць таксама ўзняцце пытання з сітуацыі з правамі чалавека у Беларусі, безумоўна. Мы далей будзем працягваць гэта. Адзін з накірункаў працы фонда, як мы мяркуем, это праца з моладзю, са студэнтамі, з тымі, хто знаходзіцца ў бядзе, ў патрэбе, з тымі студэнтамі, якія былі выкінутыя з сваіх краінаў. І Беларусь тут уваходзіць у нашыя прыярытэты, это безумоўна.
Што вас натхніла ўжо праз вясну недастаткова дзейнічаць? Што вас натхніла на стварэнне менавіта гэтай ініцыятывы зараз? Вы казалі ў інтэрв'ю, што пабачылі свет іншым, чым ён быў у 21 годзе, але чаму менавіта ажно глобальна трэба змагацца? І ці ў гэтым глобальным змаганні мы не прагуляем нашу краіну? Безумоўна, одна фундацыя там не зможа змяніць наш свет і не можа змяніць сітуацыю ў Беларусі, у Сходняй Еўропе. Вось. Але тым не менш, тыя магчымасці, якія зараз даў мне мандат Нобелеўскага лаўрэата, ён дае магчымасць выносіць пытанні на больш глобальны ўзровень, пытанні якраз датычныя і правоў чалавека, і пабудовы мірнага грамадства, мірнага света і ўзаемаадносін дэмакратычных сіл ва ўсім свеце, в Еўропе. Все гэтыя пытанні перажываюць зараз непростыя часы, бо сапраўды існуе крызіс з універсальнасцю правоў чалавека. Свет моцна памяняўся у звязку з тымі падзеямі, якія адбываюцца каля Беларусі, з вайною, з вогуле несур'ёзнымі адносінамі, я сказаў бы так, да тых сістэмаў захавання правоў чалавека, міжнароднай справядлівасці, міжнароднага правасуддзя, якія будаваліся вось папярэднія дзесяцігоддзі. І я думаю, што голас нашай фундацыі, мяне асабіста таксама тут будзе важны, каб у нас было все ж таки больш парадку і больш упэўненасці той, што і ў Беларусі у тым ліку сітуацыя будзе мяняцца да лепшага. Як вы бачыце, вось ад каго зараз асноўная пагроза сыходзіць для правоў чалавека, увогуле для таго, каб свет быў лепшы, мірнейшы, больш дэмакратычны? Гэта нейкі, не ведаю, там загавар вузкага кола дыктатараў, не знаю, там Пуцін, Лукашенко і гэтак карэец. Сусветны ўрад. Ці і ў дэмакратычных дзяржавах, ну, і ўсё не так добра, і ад дэмакратычных дзяржаў таксама ёсць пэўныя папаўзнавенні, наступ такі на... каб аціснуць трохі права чалавека, каб абмежаваць іх? Ну, безумоўна, это старая прымаўка, што калі гавораць гарматы, тады там слова маўчыць, вось, мастацкае, у тым ліку права чалавека таксама адыходзіць кудысьці на задні план. Таму наша задача, канешне, будаваць мірнае грамадства, і тады гэта першая прыступка для таго, каб сітуацыя стала лепшай, і мы паляпшалі то, што ў нас ёсць. І ў кожных грамадствах, у кожных краінах пытанне захавання справядлівасці правоў чалавека, яны актуальныя. Кожнае пакаленне змагаецца за гэта фактычна, хаця і ў краях даволі забяспечаных, і, здаецца, з устойлівай дэмакратыі. Тым не менш, все роўна гэта барацьба, змаганне, такое мірнае змаганне, оно ідзе у кожным пакаленні. Таму важна на нашым еўрапейскім кантыненце, найперш ва ўсходняй Еўропе, асабліва як часткі Еўропы, працягваць гэту працу і дабівацца таго, каб мы жылі мірна, каб мы жылі ўстойліва, каб пытанне справядлівасці датычыліся кожнага чалавека. Святар Алесевич, у меня такое трохі філасофскае пытанне зараз, хоць не гледзячы на тое, што раніца. Як у 21 стагоддзі мы дакаціліся таго, што фактычна дэмакратычны лад у нас на планеце Зямля пад пагрозай? Ну, здаецца, чалавецтва адукаванае. Столькі гадоў мы пісалі разумныя кніжкі, чыталі іх, штосьці будавалі. І зараз прыйшлі да таго, што фактычна недасканалая сістэма, якой ёсць дэмакратыя, але найлепшая, якая прыдумана, яна зараз зноў пад пагрозай. І мы бачым, як уздымаюць галавы то тут, то розныя рэжымы, альбо нейкія, нават у дэмакратычных краінах рухі, якія, альбо ультраправыя, якія правы чалавека не ставяць у нішто фактычна. Вось чаму мы будзем займацца адным з пытанняў нашай працы, будзе пытанне адукацыі, пытанне асветніцтва, таму што, ў прынцыпе, вось такім мірапарадкам і закладаннем асноў існавання нармальнага справядлівага грамадства трэба займацца з дзяцінства, фактычна, з юнацтва, са студэнцтва, вось тады закладаюцца ўсе асновы. І калі зараз мы маем шэраг кіраўнікоў, шэраг рэжымаў, якія будаваліся зусім в іншай сітуацыі, пра якую, можа быць, ужо маладое пакаленне не ведае, это цяжкія там камуністычныя часы, часы поўнай несвабоды, часы
знявагі, скажем так, да правоў чалавека, да чалавечай годнасці. На жаль, гэтыя ідэі яны маюць пэўную папулярнасць, і пэўная частка кіраўнікоў вось такога выхавання она дайшла да ўлады, іх вельмі цяжка змяніць. Мы бачым гэта, напрыклад, з Беларусі, вось калі Рыгорович быў выхаваны ў адпаведных камуністычных традыцыях яшчэ там у 60-е, 70-е гады. Вось гэтую савецкую ідэалогію, вяртанне назад у той час, ён зараз актыўна, фактычна навязвае ўсяму беларускаму народу. Вось, і это адбываецца не толькі ў Беларусі. Вось. Ну, старэйшае пакаленне часам яно, канешне, мудрэйшае, дае веды, дасведчанне, нейкае вопыт, але часам яно і цягне ўсё грамадства назад. Акурат назад, гэта азначае не толькі ў камунізму, але часы халоднай вайны, калі таксама паўсюль змагаліся з пэўнымі ведзьмамі, знаходзілі там ворагаў сярод левых і так далее. Вот адчуванне такое, што мы прокруціліся на там 50 гадоў назад і зноў мы пачынаем адтуль. Але давайте вернемся да тэмы вось гэтага фонду. Ну, фонд гэта грошы, гэта не толькі ідэі, гэта не толькі людзі, которые будуць адстойваць гэтыя ідэі, але і сродкі, як ствараецца бюджэт, хто першыя партнёры фундацыі. Ну, па-першае, частку сваёй нобелеўскай прэміі я таксама даю на развіццё гэтага фонда, вось на пачатак працы, на падтрымку студэнцкіх стыпендый, накіраваных на падтрымку моладзі. Вось. Ну і натуральна, што мы будзем шукаць сродкі міжнародных донараў, так як это робяць усе фактычна неўрадавыя арганізацыі. На жаль, зноў жа ж, беларускі рэжым нам у гэтай справе не памочнік. Не помощник, а наадварот перашкаджальнік, я бы сказала. І тут яшчэ здымаецца пытанне, якое вельмі часта выкарыстоўвае прапаганда. Маўляў, зноў там нейкія заходнія донары будуць даваць тут грошы, будуць разгойдаваць сітуацыю. Вось мне здаецца, што варта патлумачыць, што сістэма, калі хтосьці ахвяруе грошы на такую дабрачынную гуманітарную дзейнасць, яна цалкам нармальная ў цывілізаваным свеце. Ну, безумоўна, тысячи, десятки тысяч громадских инициатив, они існують за складки рознага чина. Это складки, грошовые складки, финансовые, они могут быть и приватные, могут быть и властные. Может быть, праца ввогуле без грошей, калі человек вкладывает свой час, який он мог бы потратить на зарабление грошей. Ну и так само дэмакратычныя дзяржавы ствараюць і адпаведныя фонды і розныя лініі падтрымкі грамадскіх ініцыятываў, таму што ўсё жыццё наша будуецца на вось ініцыятывах тых людзей, якія збіраюцца аб'яднаная нейкая ідэя, якія спрабуюць рэалізаваць эту ідэю і шукаюць сродкі магчымасці для рэалізацыі. Фандрайзинг такая сфера, вельмі важна ў ёй мець, як это называется, такую стабільнасць, каб, ну, вось, можна аб'явіць фонд, сабраць, там, унесці сваю нобелевскую прэмію, а што далей, ці ёсць нейкія ўжо планы, там, не знаю, дамоўленасці, дэкларацыі аб намерах, ці сапраўды ўжо сфармавана тое кола, ну, вось гэтых партнёраў. Чаму я пра гэта пытаюсь? Не таму, што мне там я прэтэндую на гэта грошы, але я ведаю, наколькі гэта далікатная сфера і вельмі важна, пачаўшы, як бы адкрыўшы кран, добиваться, каб вода ўвесь час была, каб былі гэтыя потокі, каб сапраўды гэтыя ініцыятывы былі падтрыманы фінансаваннем. Больш нагадаем, што спадар Алесь атрымаў не поўную нобелеўскую прэмію, яна была падзеленая на 3 часткі, правильно? Хто яшчэ, хто, адкуль, якія дамоўленасці ёсць? Папа рымскі. Будзем шукаць. Грошы будзем шукаць. Фактычна, як і любая грамадская арганізацыя, мы знаходзімся ў такой самай сітуацыі. Будзем шукаць грошы. Я думаю, што калі ёсць добрыя ідэі, добрыя інтэнцыі, яны ў нас ёсць, то грошы самі знойдуцца. Спадар Алесю, адзін у поле не воін, ведаем, хто будзе ваяваць разам з вамі, каго вы бачыце партнёрамі ўжо зараз, альбо хто включаецца в працу ўжо зараз па падрыхтоўцы гэтай фундацыі? Гэта інтэрнацыянальная каманда, у мяне ёсць вельмі добрыя дарадцы. Адзін з накірункаў нашай працы – это адвакацыя, это якраз уздыманне пытанні як Беларусі, так і рэгіянальныя пытанні бяспекі, стабільнасці, захаванне правоў чалавека. Вось, то, адпаведна, і наша каманда, тыя праваабаронцы, тыя людзі, якія займаюцца вось гэтымі пытаннямі ўжо не 10 гадоў. Прозвішчы.
Гэта і Саша Кулаева, французская грамадзянка, гэта і нашыя беларусы, Андрей Палуда, гэта і іншыя дарадцы, ну, пра якіх зараз, можа быць, якія пазней будуць названыя. В прынцыпе, ёсць каманда людзі сама ў невялікая, Беларусі? гэта невялікая каманда пакуль што, вось. Ну, а як мы будзем развівацца далей, то будзе, як бы, будзе бачна. Заўсёды, як ствараецца новая ініцыятыва, тым больш ну, з такой постацю, як Алесь Беляцкі, вось як бы так, фронтменам, да, ну, пэўныя засцярогі адразу з'яўляюцца ў тых, хто ўжо працаваў на гэтым полі. Ёсць НГА у нас много, которые з Беларусі выгналі, яны зараз працуюць тут за межы, там, праваабарончая арганізацыя, палітычная арганізацыя. Ну, некаму можа падацца, ага, зараз Алесь Беляцкі локцікамі так усіх раштырхае. Ці не парушыцца нейкі баланс вось гэтай выбудаванай сістэмы, ці тут, наадварот, з'явіцца і канкурэнцыя ідэй, там, і дадатковы нейкі ўплыў, который усім дапаможа і прынясце плён. Мы будзем працаваць на вышэйшым узроўні, глобальным узроўні, міжнародным узроўні, таму вось эту нашу структуру, скажем, якая выбудавалася беларускіх праваабарончых арганізацый і іншых грамадскіх арганізацый, мы ні ў якім выпадку не парушым. І ў плане пошуку фінансавання, і ў плане пошуку інтэлектуальных рэсурсаў. Все як бы застаецца так, як ёсць. Мы, наадварот, будзем умацоўваць усе гэтыя гарызантальныя сувязі, як беларускіх неўрадавых арганізацый, так і ввогуле арганізацый ўсяго рэгіёна. Калі па механізмах дзейнасці, вы сказалі, там нічога не парушыцца, дык можа і гранты будуць выдавацца вось і з вашага фонду там нейкім беларускім праваабаронцам, там пачаткоўцам ці наадварот на нейкія праекты рэальныя, которые вось зараз ужо рэалізуюцца. Як вы бачыце вось гэту дзейнасць? Мы будзем шукаць грошы на падтрымку студэнцкай моладзі, студэнцкіх ініцыятываў, накіраваных на распрацоўку пытанняў, звязаных з правамі чалавека, з беларускай культурай, з, ну, найперш тых маладых людзей, якія паходзяць вось з такіх краінаў, як Беларусь. Это будзе не толькі беларуская праграма, это будзе міжнародная праграма, але менавіта тых дзяцей і тых студэнтаў, якія не могуць атрымаць падтрымку зараз у сваіх краінах, такіх як Беларусь, Азербайджан, В'етнам, ну, такога плана. Ці гэтая студэнцкая праграма будзе вашай першай праграмай, і калі плануецца афіцыйны запуск, ці ўжо вы прыкідывалі штосьці па датам, ці пакуль цяжка акрэсліць? Я думаю, што ў другой палове гэтага года мы ўжо запусцім большасць сваіх праграмаў, якія вось і адвакацыю, і міратворчую праграму, і падтрымку студэнцкай моладзі, і іншыя адукацыйныя праграмы, таму што ў нас будуць таксама і семінары, воркшопы, мы будзем працаваць актыўна з моладдзю, і, ну, яшчэ кнігадрукаванне, яшчэ некаторыя іншыя праграмы, накіраваныя на мацаванне, скажем так, еўрапейскай супольнасці. Але без палітыкаў умацавання гэтай і супольнасці, і нейкіх зменаў, таксама прадэмакратычных, ну, фактычна немагчыма. Ці вы адчуваеце такую палітычную падтрымку і ў якіх краінах? Бо мы назіраем за вашай дзейнасцю натуральна і бачым, што у вас зараз было проста высып такіх моцных палітычных сустрэчаў. Ад каго вы адчуваеце найбольшае падтрыманне і разуменне неабходнасці вось менавіта гэтай дзейнасці? Ну, гэтыя сустрэчы, яны не датычныя працы фундацыі. Тут, хутчэй за ўсё, фундацыя мацавала маю пазіцыю пры гэтых сустрэчах, і мае дарадцы, канешне, дапамагалі мне пры гэтых сустрэчах рыхтавацца прафесійна, кваліфікавана да гэтых сустрэчаў. Яны, як правіла, датычныя, канешне, сітуацыі з ввогуле з правамі чалавека, з тым, што адбываецца як у Беларусі, так і ў нашым рэгіёне. Гэта і Украіна, гэта і Малдова, гэта краіны ўсходняй Еўропы. Вось мы працуем, вось дзесьці звяртаем увагу найперш на гэты рэгіён. І пытанне бяспекі, пытанне далейшай будучыні, скажем так, нашага рэгіёна, вось яны былі асноўнае пытанне пры ўсіх гэтых абмеркаваннях. Адна з важнейшых такіх кірункаў дзейнасці праваабаронцаў – гэта дакументалізацыя тых злачынстваў, тых рэпрэсій, которые адбываюцца, ну, у Беларусі, паўсюль сёння адбываюцца нейкія парушэнні правоў чалавека, але мяне вельмі цікавіць, вось ёсць такі трэк,
як бы звязаны з намі тымі, хто не ў Беларусі зараз. Гэта такі трансгранічны пераслед, транснацыянальны пераслед. Ці магчыма гэта дакументалізаваць, таму што гэта, ну, таксама мы выехалі, вы выехалі іншыя палітвязні, напрыклад, і удагонку ляціць на гэнага арышт наложаны, на гэнага выклікаюць зноў. Дарэчы, да вас не прыходзілі з павесткамі новымі? Ну і ўвогуле, ці магчыма гэта дакументалізаваць, і гэта важна, мне здаецца. У меня фактично нікого не засталося ў Беларусі, не ведаю, што там адбываецца зараз. Суседзі не кажуць, таму што шмат інфармацыі менавіта ад суседзяў таксама атрымліваем. Я як бы такіх кантактаў не маю, такой інфармацыі зараз няма. Ну, калі-небудзь можа з'явіцца. Але пытанне вось гэтай рэпрэсій трансгранічных, безумоўна, зараз адно з галоўных пытанняў у нас, і пры сустрэчах з міністрам замежных спраў Польшы, конечно ж, мы абмяркоўвалі гэта пытанне вось гэтых трансгранічных рэпрэсій, таму што яны датычацца значнай часткі беларусаў, якія жывуць зараз у Польшы. Вось, мы бачым, што адбывалася вот это масавыя обшукі пасля таго, як людзі ўдзельнічалі ў акцыях, мірных акцыях на 25 сакавіка ў Варшаве. Это обшукі, якія ішлі ў Беларусі зараз, яны з'яўляюцца непасрэдна звязаныя з новай крымінальнай справай, збуджаных супраць людзей, якія жывуць на тэрыторыі Польшы зараз. І безумоўна, больш за тое, ёсць факты узбуджэння крымінальных справаў супраць вызваленых по амерыканскаму трэку палітвязняў. Дарэчы, ці на вас не завялі такую крымінальную справу, ведаеце? Яшчэ такая інфармацыя не даходзіла, все можа быць. Але ў любым выпадку гэта сур'ёзныя выклікі, і гэта яшчэ раз гаворыць пра тое, што тэмпература, звязаная з сітуацыяй у Беларусі, яна ненармальная. Яна завышаная, рэпрэсіі працягваюцца, іншыя формы рэпрэсій узнікаюць. Мы бачым, што зараз супраць студэнтаў і сваякоў ЕГУ ідзе, і это рыхтуецца вельмі вялікі крымінальны працэс. Калі ён сапраўды адбудзецца, то сотні людзей могуць патрапіць пад крымінальную адказнасць. Это зноў жа адно з пытанняў, якія мы зараз актыўна абмяркоўваем вось пры гэтых сустрэчах датычная сітуацыі ў Беларусі. Святар Алесю, не магу не запытаць. Апошнім часам прапагандысты часта ўзгадваюць вясну. Гэта відавочны адказ на вашу дзейнасць. Яны кажуць, маўляў, што не дакладныя дадзеныя і гэтак далей. Як вы можаце пракаментаваць вось тое, што зараз адбываецца, і гэту фактычна атаку на вашу арганізацыю? Ну, я хочу яшчэ дадаць, што нягледзячы на тое, што створана новая фундацыя, я застаюся старшынём праваабарончага цэнтра «Весна» і далей прыцягваю, па меры магчымасці, канешне, ўжо тут больш мае калегі і сябры прыцягваюць тыя накірункі працы, якія ідуць у «Весне», але тым не менш я, канешне, дапамагаю чым магу і працы праваабарончага цэнтра «Весна», і далей прыцягваю кіраваць «Весной». Сітуацыя зразумела, інфармацыя ў Беларусі фактычна ўся схавана. І тое, што мы дастаем нейкую інфармацыю пра палітычных зняволеных, пра тыя тэрміны, якія людзі атрымліваюць, каго пасадзілі, каго затрымалі, дзе якія суды адбыліся, каго ўрэшце выпусцілі. Всё гэта ідзе зараз на прыватным узроўні. Інфармацыя збіраецца па крупінках, па нейкіх, ад самых розных крыніц гэтай інфармацыі. Людзі баяцца вельмі дзяліцца гэтай інфармацыяй. Безумоўна. І нават самі палізняволеныя часам не хочуць таксама трапляць у гэтыя спісы па розных прычынах. Я это бачыў на свае вочы. А тым больш сваякі, якія рэальна баяцца, родныя, якія рэальна баяцца тое, што это можа пагоршыць сітуацыю для палізняволеных у турме, калі яны патрапяць раптам нейкія, стануць вядомымі, скажам так. То, адпаведна, мы заўсёды казалі, я заўсёды казаў, што калі мы называем лічбу 850 ці 910 палітычных зняволеных, то гэта прыкладная лічба. Ніколі нельга сказаць дакладна на сённяшнюю хвіліну, што там адбываецца. Па-першае, таму што пра частку людзей мы не ведаем, якія сядзяць. А па-другое, што вось і некаторыя выходзяць, і мы таксама не паспяваем зразумець, ці на волі чалавек, ці яшчэ сядзіць, таму што не ведаем дакладны тэрмін, які чалавек гэты атрымлівае. Ад гэтага атрымліваецца пэўна плаваючая такая планка гэтых палізняволеных, але я скажу, што гэта не страшна, это не смяротна, таму што это лічба, на якую мы арыенціруемся. Няхай яна будзе там трошку большая, трошку меншая, но
мы уяўляем сабе вось маштабы гэтых рэпрэсій, сыходзячы менавіта з гэтага аб'ёма інфармацыі, таму што іншага аб'ёма няма. Чаму весну зараз? Бо вы амаль адзіныя, хто гэтай лічбы пацвярджаеце, і чаму... Мы пастаянна іх верыфікуем, пастаянна шукаем інфармацыю, пастаянна спрабуем некія ўдакланіць, безумоўна. Ну, гэта праца, зразумела, што беларускія прапагандысты актыўна працуюць, яны фактычна з'яўляюцца часткай вось этой машыны рэпрэсіўнай. Вось, то это, адпаведна, это праца... Быў загад... фас на весну. Каб дыскрэдытаваць і нашыя лічбы, і праваабаронцаў, паказаць, што там вось яны займаюцца невядома якімі лічбамі называюць, што яны там лічаць незразумела. Это зразумела такія прапагандысцкія штукі, накіраваныя на частку людзей, якія глядзяць эту перадачу, можа быць, не крытычна да іх ставіцца. Ну, відаць, яны, можа, чакалі, вось выйдзе Беляцкі, зараз будзе займацца здароўем, а тут раз сустрэча за сустрэчай. Дарэчы, вось з гэтым звязана наступнае пытанне. Ну, сапраўды, звычайна чалавек ходзіць, і там пэўны час нейкі патрэбен адаптавацца, рэабілітавацца. Вы адразу амаль што ўключыліся ў вельмі актыўную такую, грамадска-палітычную дзейнасць. Як, увогуле, самаадчуванне зараз, як здароўе, не ведаю, там турэмныя звычкі нейкія, можа, не даюць непакою, не ведаю, там прачынаецеся ў 5 і думаеце, колькі ісці там на паверку. Ну, вы трошкі раскажыце вось гэту прыватны бок свайго жыцця. Всё гэта таксама мяне датычыць, і таксама праблемы звязаныя з тым, што ты мяняеш рэзка сітуацыю, потым пачынаеш прыходзіць сябе, яны ёсць у мяне. І таксама прачынаюся ў 6 гадзін ранку, як гэта ў Менску у нас. То бок для вас сёння да нас прыйсці не было праблемы? Не, не было. Ранішняя пабудка для мяне яшчэ не праблема, але тым не менш жыццё прымушае актыўна займацца і бягучымі справамі, неяк будаваць планы наперад, таму што немагчыма жыць толькі сваімі проблемами, своими там хворобами. Конечно, мне хотелось иметь час сесть и написать хорошие успомины. Вось, пакуль еще все в голове, пакуль все свежее, на гэта часу так, атрымлівалася не хапае, таму прыходзіцца трошки что-то там паспяваць, ну і з другого боку займацца бягучымі справамі, бо яшчэ раз паўтараюся, тое, што зараз дае магчымасці мне вось гэты мандат Нобелевскай прэміі, яго трэба выкарыстоўваць. Я адчуваю вось такую адказнасць, што мы павінны працягваць сваю працу зараз. Бо калі мы будзем чакаць, што хтосьці за нас зробіць нашу справу, ну нічого не будзе. Нам трэба самім упірацца і працягваць працаваць, не гледзячы там на тое, ці ў цябе там як бы ёсць нейкія праблемы, ці там псіхалагічныя праблемы пасля зняволення, ці што, тут на гэта не хапае часу. Но это, дарэчы, адзін са спосабаў змагання з гэтымі праблемамі, калі ты проста падключаешся да актыўнай працы, тады менш тады рэфлексуеш і думаеш, а што ж гэта было ў папярэднія гады з табой. Спадару Алесю, мы трымаем кулакі, жадаем вялікіх поспехаў у вашай паўстаючай фундацыі, каб было шмат партнёраў, шмат добрых справаў, гэта зараз вельмі патрэбна. Са свайго боку скажу, калі бы я была зараз студэнткай, я бы абавязкова падалася на стыпендыю Беляцкага. І я б з табой пайшла. Ну, а я б вас абавязкова пазнаёміў з іншымі нобелеўскімі лаўрэатамі, таму што гэта ёсць запланавана, мы актыўна працуем таксама з іншымі нобелеўскімі лаўрэатамі, мы нашых беларусаў будзем падцягваць. Трымаем за слова. Я уже, дарэчы, калісьці была знаёмая з Янусам Юнісам і з Лехам Валенсам, так што спадзяемся, што вы пашырыце наша кола сяброў нобелевскіх лаўрэатаў, якія Беларусь любяць і разумеюць. Яві мы з табой цяпер у адным поціску ад цэлай кагорты нобелянтаў. Вот з намі быў Алесь Беляцкі, нобелянт, праваабаронца. Мы размаўлялі пра тое, як будзе працаваць фундацыя новаствораная, якія будуць першыя праекты. Вось вялізны дзякуй, што вы да нас прыйшлі. Вельмі класная атрымалася размова. Цудоўна, але, дарагія сябры, мы не спыняемся, у нас для вас падрыхтавана яшчэ багата што, але зараз цікавая гісторыя, бо доўгія рукі рэжыму Лукашэнкі спрабавалі дацягнуцца да нашай наступнай гераіні, спадарні Карыны, ды экстрадаваць у Беларусь па лініі Інтэрполу. Ну, гэта вось пра гэты транснацыянальныя рэпрэсіі, у тым ліку, пра які мы з вамі кажам. Але гэта гісторыя акурат у гэтым выпадку з добрым фіналам. У экстрадыцыі ёй адмовілі, сям'я Карыны засталася на волі. І гэтую гісторыю для раніцы зняла наша рэпарцёрка. Глядзіце, каля вас. Гэта эксклюзіў.
Я вернулась после моего ареста в Италии. Это было очень ужасное время, когда меня арестовали. 5 дней я провела в тюрьме, потому что в 2020 году я вышла на митинги. Вчера прошел суд по моей экстрадиции в Беларусь. Он закончился негативно. Меня не экстрадировали в Беларусь. В 2020 году я вышла на митинги на территории Польши, так как я 17 лет уже проживаю на территории Польши. И я все равно хотела, как белоруска, отстоять права белорусов. И после этого я узнала, что я попала в розыск Интерпол. Тот кейс, который они мне вменили, он уже давным-давно был закончен и заплачен долг государству. Поэтому по старой статье они не закрыли мою старую статью, и меня объявили в розыск. После розыска меня арестовали 1 февраля, и только сегодня я приехала домой. Я не видела своих детей. Я не видела своих детей 3 месяца, и это было самое ужасное время, потому что это просто было ужасно. Я считаю, что демократия должна быть везде, и мы должны отстаивать свои права, потому что это, в общем, демократия — это то, что принадлежит каждому из нас. И сейчас я поняла, насколько важен суд независимый, такой, как был в Италии. У нас у студии політолог Артем Шрайбман. Вітаємо, Артемі. Добрий день. І перше питання ми вже задали перед тим, як ось відбулася ця зустріча. Ці ближайшим часом чекати нових визволений таких громких, як Олесь Беляцький, як Сергій Тихановський, літерально год. Уже, амаль год, да, не. Трошки больш за год. Трошки больш за год, як вызвалілі Тихановскага, і ці ёсць нейкія сігналы, прыкметы, маркеры, не ведаю, там, ты назіраеш за гэтай палітычным полем. Што адбываецца? Вот маё адчуванне, што нейкая быццам бы пауза ўзнікла. Мне здаецца, кожны раз, калі мы знаходзімся ў такім 2- ці 3-месячным часе пасля мінулых вызваленняў, адбываецца адчуванне, што такое некая пауза, некая затрымка, і зараз былі чуткі, што была затрымка, якія былі даволі аператыўна знепраўджаны офісам Ціханаўскай. І я, дарэчы, не так даўно таксама меў магчымасць пакамунікаваць з амерыканскімі дыпламатамі, і кажуць, што ніякай затрымкі няма, ідзе нармальны дыпламатычны працэс. Я думаю, што пэўнае, як так бы мовіць, расцягванне гэтага працэсу ў часе можа быць звязана з тым, што з часам менавіта стаўкі растуць. Так, натуральна, мы бачым, што апетыты рэжыма становяцца большымі, мы бачым, што ЗША ўжо так, калі не ціснуць, але мякка прамацоўваюць тэму беларускага калія праз еўрапейскіх суседзяў Беларусі. І натуральна, што гэта звязана з тым, што рэжым хоча больш, хоча даваць менш. Так, натуральна таксама, што каманда Колы чакае, што кожнае наступнае вызваленне па колькасці людзей будзе большым, чым мінулае. І таму, каб новыя спісы ўзгадніць, гэта ўжо ідзе лік, напэўна, на сотні людзей. У меня тут дакладнай інфармацыі няма колькі, так, але дакладна гэта павінна быць не менш, чым вось мінулы раз 250 чалавек. Хадзілі чуткі, што гэтым разам павінна у наступнай партыі вызваленых павінны быць жанчыны, якія затрымліваюцца. Ці ты таксама такі? Не, першы раз чую. Першы раз чую. Ну, вось на самай справе стаўкі вельмі высокія, і ясна, што і рэжым, і прапаганда яго вельмі так спрабуюць гэта ўсё выкарыстаць для набывання нейкіх там дадатковых балаў сабе ў вачах беларусаў. І вось гэта вот быццам бы існуючыя трэкі, альбо не існуючыя, нейкіх таемных перамоў з Европай і гэтак далей. І вось што ты маеш, якую інфармацыю, ці сапраўды вядуцца гэтыя перамовы, з кім яны вядуцца? Якія тут могуць быць санкцыі? Еўропа трымаецца вельмі моцна. Ну так. Наколькі мне вядома, тыя патаемныя і менш патаемныя трэкі, як, напрыклад, тэлефанаванне Макрона Лукашэнку, не былі звязаны наўпростава з пытаннем палітвязняў. То бок, так, еўрапейскія чыноўнікі, еўрапейскія краіны і асобныя, і з Еўрасаюзу заўсёды падымаюць гэтае пытанне, але беларускі рэжым не хоча пакуль размаўляць з імі пра палітвязняў. Палітвязні, так бы мовіць, вылучаны ў трэк амерыканскі, і наколькі я разумею, з такіх, ведаеце,
кавалачкаў гэтага пазла, які я чую, беларускі рэжым хоча прадаць еўрапейцам тыя ж самыя саступкі, які ён дае ўжо амерыканцам. То бок, глядзіце, вы павінны нас узнагародзіць за тое, што мы ўжо зрабілі, і дзе ваш адказ на вызваленні, якія ўжо адбыліся, плюс тое, што мы робім у галіне бяспекі. Бо беларускі рэжым, тут трошкі паралельныя як бы сусветы існуюць, беларускай улады яны ўспрымаюць, што яны дээскалююць увесь апошні год. Адвялі вучэнні захад ад мяжы, так бы мовіць, паведамілі Польшы і Літве пра набліжэнне беспілотнікаў, якія ляцелі да іх межаў. І таму гэта таксама павінна быць неяк аддзячана з боку захаду. Натуральна, што еўрапейскія краіны бачаць адваротным чынам і бачаць Беларусь як тэрыторыю пагрозаў. І тое, што казаў Алесь Беляцкі, вось для мяне, і таксама гэта ўсе еўрапейскія краіны бачаць, што рэпрэсіі не толькі пашыраюцца, паглыбляюцца ўнутры краіны, але і ўсё часцей выходзяць за яе межы, як з прыкладам ЕГУ. Таму пакуль, наколькі я разумею, бакі размаўляюць, еўрапейскі і беларускі бок, уладны бок, размаўляюць у паралельных, так бы мовіць, сусветах, паралельных трэках, але што варта заўважыць, узровень кантактаў расце. І гэта праўда. Апошні год мы бачым інтэнсіфікацыю ўзровень і адкрытых, і больш закрытых кантактаў. Больш за тое чула інфармацыю пра тое, што зараз Лукашенка накіраваў еўрапейскую сталіцу ў Брюссель, досыць такую значную частку лабістаў, якія ходзяць і там зараз прабіваюць вось гэты еўрапейскія кабінеты, лабіючы інтарэсы Александра Лукашенка. Ну і іншыя таксама. І глядзі, што атрымліваецца. Лукашенко набраў зараз крылы, так, амерыканцы мне падтрымліваюць, Трамп мяне запрасіў у Амерыку, і Макрон мне пазваніў, хаця мы ведаем з пэўных дыпламатычных краінцаў, пра што яны там размаўлялі, не пра палітвязняў, але тым не менш, як бы вось гэтыя кантакты сапраўды ідуць на высокім узроўні, што ўзмацняе Александра Лукашенку. Ён зараз падвышае гэтыя стаўкі. То які сэнс мае гэтая гульня, на твою думку? Для каго? Для нас, для беларусаў, перадусім. Ну, на жаль, беларуская як бы дэмакратычная супольнасць, грамадская супольнасць, грамадзянская супольнасць, яна не з'яўляецца як бы наўпроставым удзельнікам такіх перамоваў, кантактаў, нават я не магу назваць то, што адбываецца паміж Еўропай і Лукашэнкам зараз перамовамі кантактаў. Сэнс паказалі, мне здаецца, амерыканцы. Калі на адносна сімвалічныя саступкі можна вызваляць сотні палітвязняў, гэта выглядае як добрая здзелка для беларусаў. Калі, напрыклад, гісторыя з пачобутам, калі на некалькі там шпіёнаў расійскіх можна абмяняць 5 там годных людзей, у тым ліку Анджэя Пачобута, і у тым ліку, гледзячы па ўсім, часткай гэтай здзелкі было адкрыццё восенню мінулого году памежных пунктаў, мне здаецца, гэта выдатная здзелка для беларусаў. Так? Таму нейкія кропкавыя дасягненні магчымы і ў беларуска-еўрапейскім дыялогі, які нават ніхто не будзе, мне здаецца, нават самыя ястрабіныя сілы сярод дэмсілаў не будуць крытыкаваць, калі гэта адбываецца такім чынам, што і людзі вызваляюцца, і тыя саступкі, якія робяцца з захаду, яны, калі вы кажаце, ўзмацняе Лукашенка, мне здаецца, гэта ўзмацненне даволі сімвалічнае. Яно можа быць у галаве Лукашэнкі, але калі мы ўзгадаем, напрыклад, 2021-2022 год. Лукашенку тэлефанавала Ангела Меркель, Лукашенку таксама тэлефанаваў Макрон. Можна было казаць пра ўзмацненне Лукашэнкі ў гэты момант? Я не ўпэўнены, бо адразу пасля гэтых тэлефанаванняў прымаліся жорсткія пакеты санкцый. 4 і 5 календар. Зараз таксама санкцыі як бы прымаюцца, але тым не менш, як бы не тое, што ўзмацненне Лукашэнкі, ну пэўна яго легітымізацыя. Мы на гэтым вельмі залежаць, менавіта на ўзроўні палітычных кантактаў. Мы павінны, Аліна, мне здаецца, прыярытызаваць, што нам важней, каб Лукашенко дрэнна сябе адчуваў. І гэта наша мэта, ці наша мэта дабівацца канкрэтных результатаў. Мне здаецца, што амерыканскі трэк, калі ён не перакрошвае праз выдачу Лукашэнку незваротных саступак за зваротныя саступкі з яго боку, што зараз з каліем можа адбыцца, так? А калі ён не перакрошвае гэтую мяжу, то гэта добрая гісторыя для беларусаў. Ну вось ты сказаў пачобут, значыць, Польшча уключалася ў гэты трэк перамоў па палітвязні, хаця там хутчэй абмен разведчыкаў на актывіста, але там такая гісторыя не такая дакладная. Але хто апроч Польшчы яшчэ можа, якія краіны могуць напрост вось так вот уключыцца, якія ёсць інтарэсы тут, хто тут можа згуляць? Мы бачым, што Францыя мае зацікаўленасць пэўную, яна, напэўна, прадыктавана тым, што Францыя ўвогуле хоча актывізаваць сваю знешнюю палітыку і дачыненне да Расіі, да Беларусь. Мы бачым вялікія дэбаты ў Еўрасаюзе, як размаўляць з Расіяй.
Я думаю, што Германія, улічваючы, што ў Германіі вырасла прысутнасць беларускіх дэмакратычных сілаў у абліччы Марыі Калеснікавай і Віктара Бабарыкі, яна таксама можа актывізаваць сваю пазіцыю. Натуральна, суседзі Польша і Літва. У Літве зараз мяняецца ўрад. Хутчэй за ўсё памяняюцца нейкія асобы ў ўрадзе. І таксама можа быць актывізавана беларускае пытанне, і прычым мы не ведаем, у які бок. Яно можа быць актывізавана ў бок перамоваў і бок большай жорсткасці і гэтак далей. А Польша, тут нават няма пра што казаць, Польша заўсёды будзе і была зацікаўлена ў беларускай палітыцы, таму што не ўсе праблемы яшчэ вырашаны натуральна, нават двухбаковыя. Тут забойца польскага жаўнера яшчэ не выдадзены, і натуральны мігранцкі крызіс, які быццам бы спыніўся на польскай межы, але працягваецца на балтыйскіх межах, ён заўсёды можа вярнуцца, так? І таму тут нават на двухбаковым узроўні ёсць шмат невызначаных пытанняў, і я ўжо не кажу пра увогуле украінскі фактор, які тут стаў вельмі важным у апошнія часы, так? Украіна актывізавала сваю палітыку па Беларусі, і гэта стала, я вось літаральна тыдзень таму быў у Брусэлі, і гэта стала нагодай для большасці пытанняў еўрапейскіх дыпламатаў пра Беларусь, што адбываецца ў беларуска-украінскіх адносінах. Што пыталі еўрапейскія дыпламаты, што ты ім адказваў? Звычайна пытаюцца амаль такія ж пытанні, як вы задаеце. Што чакаць, што будзе, чым вы тлумачыце такую змену пазіцыі Кіева, напрыклад, так, у гэтым сэнсе. І, натуральна, гэта ў звязцы з тым, што Кіев рухаецца ў бок большай жорсткасці, а ЗША рухаюцца ў бок большай мяккасці, з каліем відавочна нават супярэчыць пазіцыі Еўрасаюза і суседзяў Беларусі, гэта вызывае пэўную такую, я б сказаў, называе пэўную трывогу у колах еўрапейскіх саюзнікаў, асабліва ў тых краінах, якія займаюць традыцыйна больш жорсткую пазіцыю. Бо яны баяцца, што вось на гэтым супрацьходзе, так бы мовіць, пазіцыя Еўрасаюза будзе ахвярай, так, і што на яе будуць ціснуць. І таму натуральнае тэлефанаванне Макрона таксама было шмат кім успрынята як тое, што гэта тэст для еўрапейскай салідарнасці. Як мы, як Еўропа, мусім усе астатнія калібраваць нашу палітыку ў сітуацыі, калі асобныя краіны, вялікія краіны, буйныя краіны, як Францыя, аднабакова павышаюць узровень кантакту з Лукашенко на найвышэйшы ўзровень. Вось, менавіта таму, не ведаю, я год таму напісаў з калегамі паперу, якая кажа пра дарожную мапу магчымай кропкавай абмежаванай дээскалацыі паміж Мінскам і еўразвязам, і там мы падкрэслівалі, наколькі важна не дапускаць такой фрагментацыі пазіцыі, наколькі важна, каб пазіцыя заўсёды заставалася каардынаванай, наколькі гэта магчыма ў Еўрасаюзе. І таму, што фрагментацыяй карыстаюцца улады Беларусі. Гэта іх мэта, фрагментаваць гэта ўсё. І толькі, калі вы хочаце дасягаць практычных вынікаў, якія дасягаюцца пэўным чынам у США на амерыканскім трэку. Калі вы хочаце зрабіць гэта больш устойлівым, калі вы хочаце зрабіць так, каб Лукашенко вас не падмануў у працэсе, пазіцыя мусіць быць салідарнай, бо гэта сіла еўрасаюзаўскай пазіцыі. У іх асноўныя карты на руках, асноўныя не толькі санкцыі, але і асноўная дыпламатычная ізаляцыя Лукашэнкі на руках Еўрасаюза. І калі пра гэта весці размову, то немагчыма яе весці у 27 галасоў. І ўсё ж такі наймацнейшыя санкцыі накладзены на Беларусь, яны менавіта еўрапейскія, не амерыканскія. Менавіта з-за таго я не драматызую тыя саступкі, якія зрабілі ЗША. Ведаеш, мяне найбольш непакоіць тое, што так, вызваляюць людзі, гэта цудоўна, вызвалена ж багата нашых калегаў, і не толькі, вось Алесь Бяляцкі, які быў тут толькі што на канапе, але рэпрэсіі працягваюць. І пакуль я ведаю, што амерыканскі месседж ёсць у тым, каб спыніць гэтыя рэпрэсіі, ці там хаця бы паставіць на паўзу, але бачна, што Лукашенко іх не чуе, а як бы падвышае гэты градус. Гэта непакоіць мяне таксама, менавіта таму у тым дакуменце, на які я спаслаўся мінулагоднім, які мы з экспертамі падрыхтавалі, з 7 сторонак крокаў, якія могуць быць у гэтай абмежаванай дээскалацыі, напэўна, 5 тычацца правоў чалавека. Гэта, натуральна, галоўная, так бы мовіць, гуманітарная тэма. І менавіта таму у мяне тут ёсць две нагоды для абмежаванага аптымізму. Першае, што амерыканцы, здаецца, навучыліся ці зразумелі, што Лукашэнку можна пакрысе, але праціскаць. Спачатку не будзем увогуле вызваляць, будзем каго мы скажам, потым не. Вызваляйце ўсіх топаў беларускіх палітвязняў, самых вядомых у пачатку, гэта адбылося. Будзем дэпартаваць, нікога не пакінем у краіне. Лукашенко гэта публічна сказаў у снежні 25-го года. І праз некалькі месяцаў ён большасць пакідае ў краіне.
менавіта з-за таго, што амерыканцы гэта пытанне праціснулі. Амерыканцы ўжо артыкулявалі пытанне новых арыштаў. Так, Кол пра гэта сказаў пасля мінулага раунда вызваленняў, што мне таксама дае нагоду для аптымізму, што амерыканцы будуць гэтае пытанне праціскаць, калі трэк працягнецца. Другая нагода – гэта еўрапейская пазіцыя, таму што як бы і мы раім ім, і еўрапейцы самі разумеюць, немагчыма мяняць саступкі, якія ты можаш па сутнасці зняць толькі адзін раз, або працэдура вяртання да санкцыйнай палітыкі вельмі даўгая будзе, на саступкі, якія сам Лукашенко можа адмяніць на заўтра. Так? І таму патрабуецца больш устойлівы прагрэс з нейкімі механізмамі верыфікацыі. І тут, вось, дарэчы, праваабаронцы – гэта галоўны суб'ект, які можа забяспечыць гэтую верыфікацыю. Патрэбны доступ да інфармацыі, патрэбна разуменне, што рэпрэсіі, калі яны спынены нейкія формы, не вярнуліся, патрэбна, каб сваякі палітвязняў і жертв і ахвяраў рэпрэсій не баяліся камунікаваць з вясной, а гэта значыць, і з іншымі праваабаронцамі, а гэта значыць, што гэтыя пытанні супрацы з некага ўзаемадзеяння з экстрэмістамі павінны быць дэкрыміналізаваны. То бок гэта ўвесь гэты як бы вораг пытанняў, які я не ўпэўнены, што амерыканская дыпламатыя на вышэйшым узроўні зараз займаецца ці разумее, і менавіта тут і можа быць пазітыўная роля Еўрасаюзу, калі ён будзе трымацца вось такой пазіцыі. Пры гэтым трымацца гэтай пазіцыі не азначае проста сядзець і нічога не рабіць. Вось у чым мая пазіцыя прынцыпова адрозніваецца ад сённяшняй мэйнстрымнай, напэўна, у дэмсілах і ў Еўрасаюзе, што проста сядзець на сваіх там санкцыях, ізаляцыі і ігнаравання Лукашэнку дзесяцігоддзямі, чакаць, пакуль ён проста памрэ, гэта таксама не стратэгія. Як думаеш, толькі вельмі коротка, бо мала засталося часу, праз год, якой мы будзем сітуацыю, можаш прагназаваць? Год таму пачаўся працэс, чуць трошкі больш за год, які мала хто прагназаваў у такім вялікім, такім буйным памеры, што столькі палітвязняў будзе вызвалены. 2-3 года там мы ўвогуле не бачылі нават агеньчыка, нават святла ў канцы нашага танеля ніякага. І таму тое, што зараз адбываецца, адносна пазітыўныя навіны з фронту, даюць мне пэўны аптымізм, што мы нарэшце увайшлі ў перыяд адносна добрых навінаў для Беларусі. І так, у гэтым працэсе могуць быць адскокі, могуць быць як бы запавольванні, але тое, што пайшла дынаміка, пайшла пазітыўная дынаміка, тое, што Лукашенко сам разумее, наколькі яму важна зараз пасылаць лабістаў у Брусэль, наколькі яму важна варушыцца. Так? Гэта тренд добры, якога не было 2-3 года назад, калі беларуская эканоміка расла на 5%, калі бравада, ядзерная зброя і так далей. Мы бачым зараз, што настроі мяняюцца. Гэта у першую чаргу заваяванне Украіны і ЗСУ, але таксама разуменне, што вычарпаны той запас як бы сумеснай з Расіяй устойлівасці, які трымаўся першыя гады пасля ўвядзення санкцый, і трэба нешта рабіць. І вось гэта адчуванне рэжыма, што трэба нешта рабіць, яно для нас, мне здаецца, як бы улічваючы кантэкст апошніх гадоў, добрая навіна. Ну і улічваючы геапалітычны кантэкст, мы бачым, што такі размовы вакол Украіны таксама інтэнсіфікуюцца і спадзяемся, што гэта і дасць нам пэўную фортку магчымасцяў для пэўных зменах і разгерметызацыі рэжыма і у надзеі вяртання ў вось гэты прыгожы Менск, які мы сёння бачым на нашых экранах. Дзякуй вялікі, Арцём, што далучыўся да нашай раніцы з Белсатам. Арцём Шрайбман, палітолог, быў сёння разам з намі. Ну а заўзятары бразільскіх футбалістаў размалёўваюць муралы ў гонар сваіх куміраў. Японскіх дзяцей вучаць чысціць зубы бегемот, а партугальцы ладзяць вясёлкавы карнавал. Самыя цікавыя навіны з усяго свету вось прямо цяпер. Музыка, палітычныя лозунгі і мастацкія перформансы. Менавіта так выглядаў Лісабон у гэтыя выходныя. Каля 60 000 чалавек выйшлі на вуліцы гораду, каб прыняць удзел у 27-м ЛГБТКІ плюс маршы. Сёлетні лозунг «Ні цішыні, ні страху» стаўся галоўнай ідэяй усяго шэсця. Арганізатары падкрэсліваюць, гэта не проста парад. Гэта адначасова і фестываль, і пратэст, дзе кожны колер, плакат і танец пра права быць бачным. ЛГБТ-людзі заўсёды існавалі. Яны заўсёды былі тут, пад рознымі назвамі і на працягу тысячагоддзяў. Іх заўсёды пераследавалі. У 1982 годзе гомасексуальнасць усё яшчэ лічылася злачынствам у Партугаліі. Трансгендерныя і гендерна разнастайныя людзі пачалі атрымліваць нейкае прызнанне толькі з 2011 года. Проста каханне. Каханне да ўсіх і павага. Гэта вельмі проста, і гэта развязвае ўсе праблемы.
І пакуль у Еўропе вуліцы гучаць як маніфест, у Паўднёвай Амерыцы яны выглядаюць як жывая карціна. У Рыа-дэ-Жанэйра напярэдадні чэмпіянату свету па футболе дамы, дарогі і пераходы пакрываюцца яркімі мураламі. Іх ствараюць як прафесійныя графіцісты і валанцёры, так і мясцовыя жыхары, у тым ліку дзеці. Гэта складана, бо маляванне на зямлі адрозніваецца ад малявання на сцяне. Мы выкарыстоўваем пэндзлі, валікі і фарбу з балончыка для розных эфектаў. Гэта складана. Бразілія пераможа. Я спадзяюся, яны перамогуць, бо мы ўсё гэта малюем для іх. Дасць Бог, яны сёлета перамогуць. У японскім горадзе Хімэдзі дзеці прыйшлі ў заапарк, каб убачыць, як чысцяць зубы бегемоту. 42гадовая самка на мянушку Кібока сталася галоўнай гераіняй адукацыйнага паказу. Спачатку наглядчыкі заапарку апавялі дзецям, як салодка ўплывае на зубы, а потым кармілі бегемотіху яблыкамі і морквай. Пасля абеду ветэрынар узяў шчотку больш за метр даўжынёй і пачаў працэдуру, чым, здаецца, моцна ўразіў дзяцей. Я пачышчу зубы пасля ежы. Не будзе карыесу. А у нас у студыі з'явіўся шыкоўны мужчына Віктор Шукіловіч са сваёй рубрыкай «Рэчанец». Віктор, што сёння ў цябе ў рубрыцы? Пра што нас будзеш адукаваць? Прывітанне, Аліна, прывітанне, Анатоль. Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Як ваш сённяшні настрой? Як пачаўся ваш дзень? Ну, калі настрой не вельмі, то мы зараз яго падымем. А зараз я хацеў бы распавесці пра назву месяца чэрвеня. Адкуль жа ўзялася гэткая назва? Ну, бо калі ўзяць травень, то ўсё ясна. Ад травы уся зямля пакрываецца зялёным покрывам. Ліпень таксама зразумела, бо ў гэтым месяцы цвітуць і духмяна пахнуць. Ліпы, жнівень, ну, бо жніво на палях. А чэрвень ад чаго? Тут асацыяцыі ўжо не такія відавочныя. І тут я вас вельмі здзіўлю. Прысядьце, калі стаіце, бо не кожны гэта вытрымае. Шок! Назва нашага дарагога чэрвеня выводзіцца ад чарвякоў. І гэта адна з самых займальных гісторый у славянскай лінгвістыцы. Рэч у тым, што ў даўнія часы для вырабу ярка-чырвонай фарбы выкарыстоўвалі насякомых, чарвяцоў. Іх і так называлі, бо яны нагадвалі чарвей. З тым самым коранем мы маем і вядомае пчалаводам слова «чарва». Гэта лічынкі пчолаў. Цяпер жа даўнейшыя чарвяцы больш вядомыя пад найменнем кашаніль. У сярэднявеччы вусеняў чарвяцоў збіралі, сушылі і расціралі ў парашок. Менавіта з гэтага рэчыва і атрымлівалі стойкі і дарагі пігмент для фарбавання тканінаў. А стараславянскае слово «чэрвлен» абазначала літаральна «пафарбаваны чарвяком». Адсюль развіўся таксама беларускі прыметнік «чырвоны». Сам перыяд, у які адбываўся збор лічынак, ён не трываў доўга. Некалькі тыдняў, бо вусені хутка ператвараліся ў насякомых. Адпаведна, у купецкіх календарах існаваў адмысловы графік закупак, бо чырвоны фарбавальнік быў важным, стратэгічным таварам, на які заўсёды быў попыт сярод багацеяў. Гэта замацавала назву месяца чэрвеня як абазначэнне пэўнага сезону ва ўсім нашым рэгіёне ад Украіны да Прусіі. І цяпер падобныя назвы месяца мы маем у іншых славянскіх мовах. Чэрвень ва ўкраінскай, чэрвец у польскай, чэрвен у чэшскай, чэрвеньц у кашубскай. Адсюль ва ўсіх славянскіх мовах прыметнік таксама чырвоны. А перад тым, як славяне ўжывалі гэты прыметнік, то выкарыстоўвалі слова «руды». Гэта больш старое слово. Гэты стары корань захаваўся ў неславянскіх мовах. Да прыкладу, параўнайце нашае «руды» і англійскае «red» ці нямецкае «rot». У расейскай жа мове прыметнік «красны», які раней абазначаў нешта прыгожае, пераняў на сябе функцыю называння колера. Але ў той жа час чырвонцы, першапачаткова назва манет з чырвонага, добрага, якаснага золата, а потым і купюр ёсць у расейскай мове. Такім чынам, кожны раз, калі вы кажаце пра чырвоны колер альбо чэрвеньскі вечар, вы міжвольна згадваеце старажытную тэхналогію
вытворчасці фарбы з маленькіх кузурачак. Праўда, з адкрыццём Амерыкі рынок запоўніла больш эканамічна выгадная мексіканская кашаніль, а нашыя чарвяцы бедныя звяліся, і цяпер іх вельмі рэдка можна спаткаць у прыродзе. Дарэчы, у лацінскай мове адбылася падобная гісторыя. Лацінскае слова «верміс» – чарвяк дало жыццё слову «вермікулюс», якое абазначала і чарвяца, і чырвоную фарбу. Менавіта адсюль у сучаснай мовы прыйшло слова «вермішэль». Гэта літаральна чарвячкі і назва колеру вермільён, ярка-чырвоны. Нешта падобнае было і ў арабскай мове. Там назва чарвяка «кірміс» дала назву колеру «кірмізын». Адсюль і паходзіць беларускае слова «кармазінавы» ці «кармазынавы», цёмна-чырвоны. У гандлёвай тэрміналогіі Вялікага княства Літоўскага і Польскага каралеўства кармазынам называлі не проста колер, а гатунак самай дарагой і якаснай тканіны, пафарбаванай чарвяцом. І вось гэта стварыла цэлы сацыяльны тэрмін. Самую заможную, самую багатую шляхту называлі кармазынавай, што падкрэслівала іх багацце і статус, бо толькі яны маглі дазволіць сабе адзенне пафарбаваць вось гэтым дарагім чарвяковым пігментам. Бедную шляхту называлі найчасцей шарачковай, бо шарачок ці варыянт шарачак – гэта грубая даматканая тканіна, часта не беленая, шэрая. Па мне, дык я думаю, дакладна відно, да якой шляхты я адношуся. Шаноўнае гаспадарства, добрай, натхняльнай, кармазынавай рэшты чэрвеня для вас. Хай гэты месяц будзе спрыяльны для вас ва ўсім і падорыць вам шмат чырвонцаў у вашыя гаманцы. Гэта быў наш кармазынавы чырвоны Віктор Шукіловіч. Вядома, належаў да найлепшага і належыць да найлепшага гатунку журналісцкай шляхты. Шляхта са шляхтай. Дякую вялікі. Да, а ўлады кажуць, што ў Беларусі выраслі заробкі, а людзі чамусь гэтаму не вераць. У соседках усё болей нараканняў на заробкі, а на прадпрыемствах усё большы недабор працаўнікоў. Чаму беларусы звальняюцца з працы? Праз некалькі хвілінаў нам па палічках раскладзе наш госць, а пакуль трошкі лічбаў. Нядаўна Александр Лукашенко упэўнена заявіў, што праблемы з медыкамі ў краіне няма. Маўляў, спецыялістаў цалкам хапае. Аднак афіцыйны агульнарэспубліканскі банк вакансіяў малюе зусім іншую карціну. Калі дактароў дастаткова, чаму менавіта яны ўзначальваюць рэйтынгі самых высокааплатных прапановаў па ўсёй краіне? Кадровый дэфіцыт прымушае працадаўцаў ісці на беспрэцэдэнтныя фінансавыя крокі. Рэкардсменам пачатку лета стаў Магілёў. Тут прыватны медцэнтр гатовы плаціць лекару-спецыялісту да 12 000 рублёў. У Слуцку і Салігорску доктару ультрагукавой дыягностыкі прапануюць 8 000 рублёў, а ў Баранавічах спецыяліста шукаюць на заробак 6 000. Гэта не проста шчодрасць, а індыкатар вострай нестачы кадраў на месцах. Акрамя медыкаў, самыя вялікія грошы на рынку прапануюць топ-менеджерам, айцішнікам і вузкапрофільным спецыялістам. На меншыне намеснікам дырэктару і інжынерам-праграмістам абяцаюць да 10 000 рублёў. У Берасці галоўны трэнер гандбольнага клуба можа разлічваць на 9 000 рублёў. Сярод рабочых прафесіяў у лідарах монтажнікі будаўнічых канструкцыяў у Рэчыцкім раёне. Ім прапануюць да 7500 рублёў, а таксама кіроўцы-міжнароднікі на Віцебшчыне з заробкам да 7 000. Калі паглядзець на рэйтынг найлепшых гарадоў для жыцця, выяўляецца цікавы парадокс. Некаторыя райцэнтры сёння зарабляюць больш за абласныя цэнтры. Сталіца чакана наперадзе з сярэднім брудным заробкам звыш 3800 рублёў. Аднак на другім месцы ў краіне апынуўся Салігорскі раён, а на чацвёртым Смалявіцкі. Больш за тое, менавіта ў Смалявічах зафіксаваны самы хуткі рэальны рост заробкаў плюс 10% за год. У той жа час самыя сціплыя лічбы сярод гарадоў-лідараў паказвае Кобрынскі раён, каля 2360 рублёў да выплаты падаткаў. Варта разумець, што на рукі работнікі атрымліваюць яшчэ менш, а за межамі гэтага топу ў глыбінцы заробкі застаюцца на ўзроўні выжывання. Пакуль з тэлеэкранаў гучаць запэўніванне пра тое, што ўсім усяго хапае, рынак працы дыктуе свае жорсткія правілы. Там, дзе ёсць рэальны дэфіцыт рук і мазгоў, працадаўцы вымушаныя плаціць грошы, непараўнальныя з афіцыйным сярэднім заробкам.
І вось на сувязі з нашай студыі Максім Пазнякоў, намеснік старшыні Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў. Заўважу прафсаюзаў сапраўдных, тых, што сапраўды змагаюцца за правы працоўных. І першае пытанне, Максім, вы кансультуеце працаўнікоў з Беларусі онлайн. Як змяніліся патрэбы работнікаў сёння ў параўнанні з 2020 годам? Вітаю. Ведаеце, калі до 2020 года асноўныя пытанні былі ў нас, гэта як падоўжыць тэрмін кантракту, як застацца на працы, то бок, калі наймальнік, там, працадаўца спрабаваў звольніць, там, ці не прадліць тэрмін кантракту, то зараз усё больш і больш пытанняў у нас прыходзіць аб тым, як звольніцца датэрмінова да таго, як кантракт скончыцца. То бок, людзі шукаюць іншай працы, іншых умоў, іншых заробкаў. Ось, неяк так. А ці сапраўды зараз мы зарабляем болей і болей, як недавно на фабрыцы Камволь казаў сам Лукашенко, вось якія статыстыка, які дадзены трапляюць да вас, і што кажуць людзі, самае галоўнае? Я б не казаў, што зараз там вельмі вялікія заробкі. Тое, што мы адсочваем, напрыклад, на прадпрыемствах, дзе раней існаваў наш прафсаюз, беларускі незалежны прафсаюз вернікоў, хімікаў, нафтаперапрацоўшчыкаў, будаўнікоў, напрыклад, транспартнікаў і іншых працаўнікоў, то гэта заробкі прыкладна каля 2000 рублёў. Тое, што малюе нам рынок працы, то бок банк вакансій, так званы, то, напрыклад, на той же нафтан, калі там патрабуюцца спецыялісты, працаўнікі, там, слесара, апаратчыкі, аператары, то яны прапануюць там ад 1500 рублёў у заробкі. То бок, гэта вельмі маленькія. Каб пачаць зарабляць больш-менш нармальныя грошы, трэба... Да, вельмі мала. Каб пачаць зарабляць больш-менш нармальныя грошы, трэба адпрацаваць як мінімум 5 гадоў на прадпрыемстве. Тады ўжо будзе ўлічвацца стаж, будуць нейкія надбаўкі, накруткі, і тады ўжо нешта там будзе выходзіць, на што можна так жыць. Максим, вот, кажуть, цяпер у Беларусі літаральна з кожнага праса там і чайніка ляціць рэклама так званых цэлевікоў у медычных ВНУ. Што за гэтым стаіць, навошта яны гэта рэкламуюць? Цэлевікоў. Набірайцеся, цэлевікамі ідзіце. Глядзіце, ёсць вялікая праблема з дактарамі ў Беларусі. То бок, дактары з'язджаюць у заходнія краіны за лепшымі заробкамі, і гэта зразумела. То бок у Польшчы, у Нямецчыне, у іншых краінах заробкі значна вышэйшыя. Яны пацверджваюць свае дыпломы і зарабляюць тут там по 5000, напрыклад, то і по 7000 еўра ў месяц там у Нямецчыне, а вузкія спецыялісты могуць там яшчэ больш зарабляць. Як захаваць вось гэтых дактароў у Беларусі? То бок, трэба неяк іх прыкаваць, так, прымацаваць да працоўнага места. Цэлевікі гэта тыя, хто бяруць гэты накірунак у вышэйшую навучальную установу, але потым яны будуць павінны адпрацаваць 5 гадоў на месцы, на тым месцы, які накіраваў іх на навучанне. Конечно, за 5 год можна ўжо там і сям'ю зрабіць, і нейкую там кватэру пабудаваць, прымацаваць чалавека крэдытамі, сем'ямі, і такім чынам застаць, каб врачы, дактары засталіся ў Беларусі. Ну і мы ведаем таксама, што ўжо зараз нельга вучыцца платна на дактароў, то бок застаецца фактычна толькі вось гэтая такая фактычна арабская схема. Я не думаю, што для моладзі яна вельмі моцна прывабная. Як вы думаеце, ці не будзе гэта яшчэ больш уплываць на тое, што моладзь не захоча ісці на доктарскай спецыяльнасці, бо гэта і цяжка вучыцца, і потым вось такая будучыня, якая не надта прывабная. Вы маеце рацыю, насамрэч. Зараз увогуле ў Беларусі непрывабная абстаноўка, скажем так. Таму што вось гэты палітычны крызіс, які ўжо цягнецца 6 год, нават больш, пасля выбараў 2020 года. Эканамічныя таксама праблемы існуюць. Вайна побач ідзе, прычым самая буйная вайна ў Еўропе пасля Другой сусветнай вайны. То, конечно, усе гэтыя навіны, скажем так, уся гэтая сітуацыя не спрыяе таму, каб
люди абіралі ўвогуле Беларусь як краіну, дзе яны там будуць будаваць сваю будучыню, сваё жыццё. То бок ўсё больш і больш маладзёнаў не звязвае сваё жыццё з Беларусю, а спрабуе з'ехаць у больш прывабнае месца, у больш бяспечнае месца, дзе больш свабоды, дзе лепш плацяць, то бок глядзяць, каб паехаць навучыцца, напрыклад, там у Чэхію ці ў ту ж Польшчу, глядзяць на еўразвяз, менш на Расію, таму што там можна пасля універсітэта аказацца ў акопах. Так, ну вось гэта ўсё не спрыяе. Зусім не спрыяе таму, каб моладзь заставалася ў Беларусі і каб яна развівала нашу краіну. Максим, я ведаю, што да вас звяртаюцца якраз вось і з такімі пытаннямі, як пазбегнуць, як выкруціцца з гэтага абавязковай адпрацоўкі. Некалькі гадоў таму вось педагагічныя ВНУ такую схему прапанавалі. Прыходзіш на 5 гадоў вучышся, нават не там на атэстат закрывалі вочы, але 5 гадоў абавязкова адпрацуюць. Ці прыходзяць гэтыя настаўнікі зараз вось да вас у незалежныя прафсаюзы, дапамажыце, як нам выйсці легальна з гэтай схемы. Можа, ўжо і медыкі нават прыходзяць. Як сітуацыя тут? Легальна тут выйсці толькі можна, калі ты заплаціш грошы за тое, што ты навучаўся там 5 год у гэтым ВНУ, ці адпрацаваць той тэрмін, які цябе, ну, які табе прызначылі. Так. Ёсць пытанні, вельмі шмат пытанняў ад маладзёнаў па ось гэтаму абавязковаму размеркаванню і адпрацоўкам, таму што людзей адпраўляюць, скажу так, на такія месцы працы, на якіх там звычайна людзі не ідуць працаваць. То бок гэтыя месцы закрываюць вось маладымі спецыялістамі так званымі, там і няма умоў для жыцця, і няма нармальных умоў для працы, там сродкаў абароны і так далей. Усе гэтыя пытанні кожны раз падаюцца, але ж ну тут выйсці або плаціць, або адпрацоўваць, або з'язджаць, ну тады будзе вісець гэты доўг на цябе, і ты не зможаш просто так вярнуцца ў Беларусь, пакуль ты яго там гэтую запазыку не аплаціш. Пакутаюць не толькі звычайныя шараговыя людзі, але таксама ты людзі, якія ну служаць як міліцыянты ці нейкі там прадстаўнікі спецслужбаў. Там таксама сістэма яшчэ больш закрыта, яшчэ больш павязаная па руках і нагах. Ці ёсць у іх шансы звольніцца і перайсці на іншы жыццёвы шлях, зрабіць жыццёвы выбар, ці ўжо калі патрапіў вось у гэтую там міліцыянскую кабалу, то ўжо фактычна застаешся, там мусіш заставацца да канца жыцця. Ну, я думаю, што мусіш заставацца да пенсіі, так, но пенсія у них больш рана наступае, чым у шараговых беларусаў, таму там 45 год яны могуць там выйсці. І пасля гэтага так ёсць там яны пачынаюць новае жыццё, напрыклад, кіроўцамі там гэтых грузавікоў, напрыклад, едуць у Еўропу і так далей. Але калі ты абраў гэты шлях карніка, скажем так, то, ну, прабачце, зайсці адтуда вельмі складана, амаль немагчыма. Скажем так, да карнікаў карма будзе вяртацца. Да карнікаў карма будзе вяртацца, я так думаю. Я падумаў, што яны могуць захацець стаць настаўнікамі ці медыкамі, бо ім жа знаёма сістэма ціску. Да, дзякуй, спадар Максім. З намі на сувязі быў Максім Пазнякоў, намеснік старшыні Беларускага кангрэсу дэмакратычных прафсаюзаў. І мы абмяркоўвалі, вось з якіх спецыяльнасцяў сёння бягуць людзі з Беларусі, каб працаваць і атрымліваць годную сапраўды заробак недзе там на захадзе. Дарэчы, дарагі гледачы, хто нас зараз глядзіць, ці вы сутыкаліся з такімі сітуацыямі, вашыя знаёмыя, што рабілі, адпрацоўвалі, не адпрацоўвалі, таксама можаце напісаць у каментарах. Нагадаю, што Сандра іх збірае, і абавязкова пастаўце лайк, калі гэта магчыма для вас, альбо сардэчкі, гэта дапаможа яшчэ большай колькасці нашых цудоўных суайчыннікаў паглядзець раніцу з Белсатам, таму што ў нас для вас яшчэ падрыхтавана шмат вельмі выключных, эксклюзіўных рэчаў, як, напрыклад, рубрыка Сергея Бесараба, нашага папулярызатара навукі, які раскажа сёння, як сучасныя тэхналогіі паляпшаюць чалавечую памяць. Таму глядзім і записываем. Прямо як для мяне. Вітаю, гледачы раніцы з Белсатам. Сёння пагаворым пра чалавечую памяць. Большасць з нас лічыць яе недасканалай, часта называе адзіравай. Мы думаем, што забываць факты – гэта біялагічны дэфект, які навука павінна тэрмінова выправіць.
Менавіта на гэтай ілюзіі зараз будуецца новы гучны бізнес у Крэмніевай даліне. Вядомы нейрабіолог з Гарварда Габрыэль Крэйман збірае $100 мільёнаў інвестыцый пад свой новы біятэк-стартап. Ягоная мэта – пашырыць чалавечую памяць і зрабіць яе ідэальнай. Давайте разбяром, чаму з пункту гледжання фізіялогіі гэта прамая дарога да вар'яцтва. Па-першае, варта прызнаць, што навуковы досвед у Крэймана бездакорны. Гадамі ён і яго каманда працавалі з пацыентамі хворымі на эпілепсію, укараняючы ім электроды прама ў мозг і вывучаючы механізмы фармавання памяці на клеткавым узроўні. Але цяпер прапануецца камерцыйная мадэль. Яна заснавана на закрытай нейрамадуляцыі і ўздзеянні на так званыя энграмы. Што гэта такое? Тэрмін энграма яшчэ ў 1904 годзе прапанаваў нямецкі вучоны Рыхард Зімон. Яго гіпотэза была ў тым, што любая жыццёвая падзея пакідае ў мозгу матэрыяльны фізічны след, біяхімічны адбітак. Дзесяцігоддзямі энграмы заставаліся святым граалем неўралогіі. Ніхто не мог іх знайсці. Толькі ў 21 стагоддзі лабараторыя нобелеўскага лаўрэата Сусуму Танэгавы выкарыстала лазер і аптагенетыку і даказала фізічнае існаванне энграм. Танегава літаральна сфотаграфаваў энграму памяці ў гіпакампе мышы. Канкрэтны ансамбль нейронаў, які актывуецца разам пры канкрэтным успаміне. Гэта стала доказам таго, што памяць матэрыяльная. Больш за тое, маніпулюючы гэтай кучкай нейронаў, навукоўцы цяпер могуць уключаць і адключаць памяць штучна. І вось цяпер Габрыэль Крэйман збірае грошы на тое, каб з дапамогай мікракампутара адсочваць, як фарміруецца энграма ці энграмы, як фарміруюцца сляды памяці, і як толькі ўспамін пачынае згасаць ці слабець, сістэма наносіць дакладны электрычны імпульс у вобласць гіпакампа. Гэта дазваляе літаральна зацэментаваць любую інфармацыю, ператварыўшы вас мозг у падабенства камп'ютарнай флешкі. Але тут інвестары робяць крытычную памылку. Эвалюцыя невыпадкова зрабіла забыццё нашай базавай функцыі. Гэта не баг. Гэта імунны механізм абароны псіхікі. Біялагічны працэс сінаптычнага прунінгу дапамагае пазбавіцца ад інфармацыйнага шуму і захоўвае стабільнасць розуму. Медыцыне выдатна вядомы сіндром гіпертымезіі, калі чалавек памятае кожны дзень свайго жыцця ў абсалютных дэталях. Першы ў гісторыі такі дыягназ быў пастаўлены ў 2006 годзе амерыканцы Джилл Прайс. Практыка паказала, што такія людзі пакутуюць ад хранічнай трывожнасці і неўрозаў. Здольнасць памятаць даўнюю сварку ці траўму, гэтак жа ярка і балюча, нібыта яна адбылася сёння раніцай, робіць жыццё невыносным. Без механізму утылізацыі памяці чалавек псіхалагічна гіне. Забыццё – гэта механізм загойвання. Застаецца пытанне, навошта ўкідваць $100 мільёнаў у тэхналогію ідэальнай памяці, калі біёлагам вядомая яе небяспека. А справа ў тым, што мы назіраем узнікненне рынку когнітыўных мадыфікацый. Стартап робіць прадукт не для медыцыны альбо хворых на склероз. Гэта пабудова новага класа суперпрацаўнікоў. Для глобальнага бізнеса здольнасць індывіда фіксаваць масівы дадзеных мае абсалютную капіталістычную каштоўнасць. Чалавечы мозг імкнуцца прыраўнаваць да цвёрдага дыска, як у Джоні Мнемоніка, выкарыстаць нашу прыродную біялогію на карысць павелічэння інфармацыйнай прадуктыўнасці карпорацыі. Інвестары з Крэмнёвай даліны разглядаюць абмежаванне чалавечага мозгу як памылку ў кодзе, якую трэба перапісаць за $100 мільёнаў. Але ўкараненне ў свой розум тэхналогіі, якія адключаюць функцыю страты лішніх успамінаў, гэта не эвалюцыя чалавека. Гэта добраахвотнае пазбаўленне сябе шчыта, які дала нам прырода. Когнітыўная экалогія працуе па законах мінімалізму. Каб ствараць нешта новае, мозг павінен гарантавана знішчаць старое. А гледзячы на тое, што зараз адбываецца ў Крамянёвай даліне, падаецца, што хутка нам прыйдзецца ці не са зброяй у руках абараняць сваё права на забыццё. А пакуль што ёсць час падрыхтавацца, напрыклад, перачытаць Уільяма Гібсона. Да наступных сустрэч у раніцы з Белсатам. Вось такія навіны навуковай сферы ад нашага Сергея Бесараба. А ў Беларусі, ведаеце, вось яшчэ навіны. Там у івент-сферы, у галіне арганізацыі святаў, карпаратываў, асабліва вяселляў, ну, как бы адбываюцца такія, як бы, забароны. Хутка, калі так пойдзе, будзем зноў святкаваць вяселле дзе-то на кухнях там. Нам гэта не пагражае, хутчэй ужо нашым дзецям, але тым не менш. Ну, бо ў рэстаранах нельга, змены, катэджах нельга зараз. Сур'ёзныя. І ўсё гэта мы зараз абмяркуем з нашай госці Любов'ю Шабаршынай, івент-прадзюсаркай і арганізатаркай мерапрыемства. Прывітанне, Люба. Рады бачыць цябе зноў. Што ж такое
Гэта азначае, што цэлы пласт проста, які жыў, скажам, з такіх невялічкіх, можа, не самых вялікіх вяселляў, ён зараз будзе просто выкастраны, выразаны? Скорее всего, да. То есть, согласно тому постановлению, я, честно скажу, его подробно не изучала, но одного заголовка достаточно, что сейчас хотят запретить проведение мероприятий в коттеджных поселках, дачных поселках. А многие специалисты в ивент-индустрии знают, что там есть локации, хорошие локации для красивых камеральных свадеб. И эти локации строились специально для этого. И многие годы там проводили ребята свои мероприятия, организовывали. Это все очень красиво было. И не могу сказать, что шумно, потому что один из аргументов, что такие мероприятия мешают жителям. Но это не совсем правда. Мне кажется, Шмат гадоў не перашкаджалі, зараз... Мне кажется, что это еще один шаг для такого очень большого контроля за ивент-индустрией, который начался после 20-го. И постепенно как бы их загоняют в какую-то клетку, где невозможно будет вообще что-то творить, что-то делать и получать удовольствие от жизни. Люба, по твоему досвіде, вось вакол Мінска, в якіх пасёлках коттеджных вось гэтых таких локаций шмат? Кто В Тарасово, я знаю, были несколько локаций, в Колодищах есть там вообще две очень красивые локации. Я не буду называть. Да, не будете. Да. То есть в целом в таких хороших коттеджных поселках всегда есть какие-то пару локаций, и я знаю, даже если были какие-то вопросы с жителями, они обычно их самостоятельно решали, договаривались, понятно, устанавливали какое-то время тишины, с какого момента нельзя там на улице громкую музыку. Это все решается в нормальном порядке, как и в Польше, в той же, то есть вопросов никогда не возникает. Я вот думаю, что у нас атрымліваецца, што замест таго, каб дазваляць людзям самім вырашаць гэтыя праблемы, увесь час, ведаеш, вводзяцца нейкія новыя забароны. І што застаецца? З чым мы застаемся? Вось глядзі, ідзе новы весельны сезон. Я думаю, што на гэты год ужо запланавана, але ёсць жа, напэўна, маладыя пары, якія хочуць узяць шлюб. Што ім застаецца ў дадзенай сітуацыі зараз? Даже не знаю, что посоветовать, потому что на самом деле в Беларуси не так много локаций. Когда я переехала в Польшу, я это очень сильно осознала, потому что здесь огромнейший выбор, и они намного красивее. А хороших локаций в Беларуси немного. Скорее всего, что они все заняты. Если мы говорим о небольших локациях, а последние несколько лет все-таки есть тенденция делать красивые камеральные свадьбы, там до 20 даже человек. Такие локации 100% разобранные. Возможно договариваться с какими-то террасами, с ресторанами, то есть искать какие-то варианты такие. И то не всегда это возможно. Не хотелось бы предлагать возвращаться в квартиры, потому что все-таки, ну, это не... Люди хотят праздника, ну, это не... Гэта все пляцоўкі, гэта ж быў варыянт як бы зэканоміць, больш так ашчадна патраціць грошы, як мне здаецца, да? А цяпер атрымліваецца, якія варыянты вяселляў засталіся? На двоих, на троих? Ну да, до 10 человек как вариант. Но в любом случае каких-то близких друзей и родственников, обычно из моего опыта, это человек до 20. Если до 20, то, соответственно, надо искать какую-то локацию такую небольшую, камеральную, которая такая, знаете, не в большом ресторане, где раньше бывало, знаете, как когда столовая, либо ресторан, и несколько свадеб почти в одном помещении, чуть-чуть разграничено. А вот коли, например, пикник такие весельные зробить? Можно, да, как вариант, но... Организация складана. Ты сильно зависишь от погоды, это раз. Во-вторых, тоже, опять же, ты же не можешь приехать в парк и просто поставить столы, стулья. То есть тебе все равно надо это согласовывать. Как, например, можно провести регистрацию брака в ботаническом саду,
но это тоже надо получать разрешение, если не ошибаюсь, надо оплачивать. Вот. В Лошадском парке тоже надо получать разрешение и оплачивать возможность проведения чего-то. Регистрация это одно, а само Да, веселье, само, это да. уже... Поэтому вот я не знаю вариантов, проводили ли, например, в каком-то парке в Минске, именно когда ставили столы, стулья, что-то. Но я думаю, в любом случае, знаете, это же массовое мероприятие. То есть на него надо получить разрешение. То бок повинна стаять хуткая дапамога, милиция дежурить, да? А там от какого-то количества Дозволами. человек, да. Главное, Слухайте, да. я думаю, это просто политика антинацыянальная, бо ударить по нараджальности. Ну, мы же должны, как бы, вроде политика такая, чтобы больше детей. Я думаю, что это просто людей творческих, способных креативно мыслить, способных мыслить нестандартно, пытаются загнать в определенные рамки, ну, знаете, как в армии, да. Ну, понятно, что это невозможно будет сделать, и, скорее всего, эта сфера будет дальше выезжать за пределы Беларуси, к сожалению. Ну, кто-то будет выкручиваться. Ну, для ивент креативные люди что-то придумают. Ох, ну, конечно, мы не сумнеемся, але ёсць яшчэ одна маленькая деталь, якую мы бы хотели абмеркаваць, бо гэта тычыцца не толькі самой арганізацыі вяселлю, але таксама і прафесіі тамады. Цяпер гэта будзе ліцэнзіявана. Што я, напрыклад, хацела бы правесці для маёй сяброўкі Любы вяселля, альбо там залатое нейкае, так? І што, уже не магу просто? Нет. Во-первых, организация мероприятий, в принципе, если нанимается организатор, если начинается сначала, могут заниматься только те, которые находятся в реестре государственном. А там небольшое количество человек, и попасть туда невозможно. Ну, если мы говорим совсем официально делать. Вот сейчас взяли за ведущих. Мало того, что очень многим ведущим, в принципе, хорошего уровня, либо они уехали, либо им не давали работать, не согласовывали, потому что многие мероприятия вы обязаны согласовывать в отделах культуры и идеологии. Как концерты. Да, да. Плюс согласовывать тех, кто работает, согласовывать музыку, которая там будет звучать, потому что у нас же огромный лист запрещенных музыкальных произведений, которые нельзя исполнять. Вот. Ну и сейчас вот ведущие. Хотя, честно скажу, я очень сильно расстроена тем фактом, что я смотрю последние 3 года на ведущих, которые мне попадаются в интернете, которые работают в Беларуси. Уровень очень сильно упал. Очень. И это печально. Я вангую, что наступным этапом будет, ведаеце что? Трэба будзе адпраўляць на ўзгадненне ў аддзел ідэалогіі якога-нибудь выканкама тосты, якія будзеш казаць на дні народзін. І дэкор заодно. І яшчэ сукенкі, каб не былі занадта правакатыўныя альбо занадта беларускія. І рэцэпт котлет абавязкова трэба, каб быў правільны. Это знаете, как раньше ходили, мерили на купальники, да, вот в первой половине 20-го столетия, что девочкам нельзя было там в купальниках определенной длины. Так вот сейчас тоже вот будут ходить с линеечкой. Конечно, гэта скрайнасць, але моцна ускладняюць старт жыцця маладых сем'яў, але тым не менш мы спадзяёмся, што яшчэ тыя, хто запланавалі свае вяселлі, здолеюць правесці іх цудоўна, нарадзіць новыя сем'і, новых дзяцей. А вось якія зараз актуальныя традыцыі? Што любяць маладыя, ну і што дораць звычайно весельные гости. За какие гроши? Давайте начнем с денег. Давайте. Как я всегда люблю. Но вообще всегда было принято, что минимальным подарком от человека, ну, на одного человека, считается сумма, которая погашает стоимость банкета. Ну, если мы так, как бы, если вы сомневаетесь... Вельми практично. Да, сколько дарить, то примерно, там, если вы знаете, на какой локации это проводится, можно погуглить, узнать стоимость банкета, и примерно, вот если вы идете парой... Да, это, ну, как бы... Да, это логично. Понятно, что если вы хотите подарить больше, то окей. Наверное, из таких последних тенденций, которые мне очень нравятся, это и раньше было точечно, но сейчас как-то больше становится. Когда молодожены в приглашениях указывают, просят нести не цветы в
подарок, а бутылку вина, например. И гости, когда приходят, они делают какую-то запись, вот, что эта бутылка от них, там, просим выпить там на годовщину свадьбы. Это такое, ну, как бы ты себе формируешь какой-то такой памятный бар, да, и тебе эти воспоминания, которые можно пролонгировать. Некоторые просят принести корм для животных. Вот у меня сейчас будет тоже свадьба белорусская здесь, в Польше. Гости будут приносить корм для животных, мы отвезем его в приют. Наверное, очень сейчас такая тенденция, очень много всяких традиций, которые ассоциируются с свадьбами, там каравай, снятие фаты, там бросание букета подвязки, их либо убирают, либо как-то трансформируют. То есть не всегда бросают именно букет, придумывают какие-то другие. Очень редко собирают на мальчика, на девочку. Ну, как-то... И расстали, как это, без розницы? Да, все понимают, что главное хороший... Главное, здоровый, да, здоровенький ребенок. Але я просто лічыла, што заўсёды гэта была добрая нагода пополнить бюджет на памперсы, як бы так. Ты знаешь, сейчас очень многие пары, они ведь женятся уже в таком взрослом возрасте. И в основном, да, и они сами оплачивают свадьбу, они сами рассчитывают бюджет, и для них свадьба, в принципе, не является... То есть они не ставят целью возместить свои расходы, потому что это, ну, в целом нереально, если ты хочешь исполнить свою мечту и сделать действительно красивый декор, добавить какие-то спецэффекты, то есть это нереально. Поэтому, если как бы некоторые говорят, давайте все-таки будем собирать, потому что у нас там есть старшее поколение, им это интересно. Ну, окей, конечно, мы будем собирать. То есть все это говорится с ведущим. И что мне нравится, наверное, из последнего, что все-таки люди любят классику. И да, можно креативить, можно придумать какую-то интересную стилистику, но все-таки классика всегда победит. Ну, то есть вот какие-то классические цветовые гаммы, классическое оформление. Это всегда... И в этом даже можно покреативить, но это всегда будет красиво. Вообще, эта история меня завсёды обнадеивает одно, что не глядячи на всякие забабоны, люди жанились. Конечно. Будут жаниться, будут играть в веселье. Забабоны и забороны. Да, забороны, не забабоны, забороны. Неправильное слово сказал. Дякую вялізны. Любоў, з нами была Любоў Шабаршина, івент-продюсерка и организаторка мерапрыемстваў. Комментуйте, ласка, пишите, до речі, може ви якраз... Вы збираетесь на веселье, альбо збираетесь жениться. Альбо може ви якраз владальник того коттеджа, который теперь невядома, куди його дзяваць. Ну, вот. Ну а зараз мы парэкамендуем вам самыя цікавыя падзеі, якія будуць адбывацца бліжэйшым часам, і іх варта наведаць. Таму, калі ласка, глядзім афішу, а мы за гэты час збіраем усе вашыя каментары. Лета ў Беларусі традыцыйна багатая на фестывалі, святы і сустрэчы пад адкрытым небам. Таму, калі яшчэ не ведаеце, як правесці найбліжэйшы тыдзень, вось некалькі цікавых культурных падзеяў. Ужо 20 і 21 чэрвеня ў Менску адкрывае летні сезон гарадскі пікнік вуліца Ежа. У батанічным садзе размесцяць абноўлены фудкорт, вялікі маркет мясцовых брэндаў, вулічны кінатэатр ды кулінарную школу. Арганізатары таксама абяцаюць насычаную праграму для ўсёй сям'і і шмат музыкі. Тых, хто любіць народныя традыцыі, чакае купаля ў Азярцы. Свята адбудзецца 20 чэрвеня ў музеі народнай архітэктуры і побыту. У праграме пляценне вянкоў, купальскае шэсце, карагоды каля вогнішча, традыцыйныя танцы і песні, а таксама майстар-класы ў вырабе абярэгаў і лялек-страваў. Пачатак о 7 вечара. Купальскія агні загарацца не толькі ў Беларусі. 21 чэрвеня беларусы Варшавы збяруцца на традыцыйнае святкаванне на беразе Віслы. Гасцям імпрэзы прапануюць паспяваць народныя песні, сплесці вянок, адшукаць папараць кветку і нават узяць удзел у конкурсе на найлепшы традыцыйны строй. Для дзяцей падрыхтавалі асобную праграму, а ўваход на свята будзе вольным. Ужо заўтра таксама ў Варшаве стартуе праект «Музычная гасцёўня». Арганізатары абяцаюць цыкл камерных вечароў, дзе беларускія выканаўцы будуць не толькі спяваць, але і размаўляць з публікай пра творчасць, перамены і жыццё паміж рознымі культурамі. Першая сустрэча адбудзецца ў прасторы Тылгаус. І яшчэ адна навіна для аматараў беларускай музыкі. Акардэаніст Ягор Забелаў адправіўся ў вялікае еўрапейскае турнэ. У найбліжэйшыя месяцы ён выступіць сярод іншага ў Партугаліі, Чэхіі і
і Вялікай Брытаніі. У апошні музыка возьме ўдзел у знакамітым брытанскім фестывалі «Омат», што ўважаецца адной з галоўных сусветных пляцовак для музыкаў розных культураў. Сачыце за абвесткамі ў сваім горадзе ці выбірайцеся за музычным эксперыенсам у іншае. І вось з намі Сандра, і вось каментары ваши пісалі, як пахне лета, і ўвогуле каментавалі іншыя тэмы. Так, абмяркоўвалі, дарэчы, яшчэ ЧС по футболу. Там адзін з нашых гледачоў не спаў, я так зразумела, цэлую ноч. І вось футбол, а потым да нас адразу. Хто выйграў? А не ведаю, вось не Нашы напісалі. пабедзілі ці не? Я думаю, што нашы пабедзілі. Як заўсёды нашы перамаглі. Ну что, пытанне дня. Што з пахамі? Вожык Патрыёт нам напісаў, што лета звычайна пахне скошанай травой. Цяпер ад розных касілак, а раней на полі ў вёсцы. Бензінчыкам. Ёсць, такое Так, ёсць. і яшчэ пісаў, што летам пахне суніцамі, сабранымі на сваіх палянах. Да, сунічкі. Прыгожа, прыгожа, згодзімся. Владзімірович, ось у яго нешта ўсё не так пазітыўна. Ён нам пакінуў 2 каментара. У адным напісаў, што лета пахне ў яго спрэем ад камароў. І яшчэ напісаў, што ў канцы жніўня, як звычайна, пахне страчаным летам, скажам так. Яшчэ лета не страчана, у нас Толькі багата пачалося. наперадзе, ліпы толькі пачынаюць квітнець. А вось як пахне, напрыклад, як пахнуць гэтыя палі, калі яны цвітуць. У кожнага ж поля, у кожнай расліны свой пах, там рапс пахне, ну не вельмі прыемна, класна выглядае. А як цвітуць, як жыта цвіце з васількамі разам, божа, а потым збужына вызравае, я гэты пах да гэтага часу вельмі люблю. Едзеш на вёску і пахне печаным хлебам ад сонца. А я, ведаеце, люблю які пах? Такога раскалённага асфальта пасля дажджу, калі падымаецца такая вільгаць і такая пара, як бы ідзе, такі спецыфічны вельмі запах, вельмі летні. Вось, ёсць песня Джей Морса ў гэтых, моя адна з самых любімых, якую ён спявае разам з Вольскім, пасля навальніцы. Вось, але мы сёння не вам будзем ні гэтую песню паказваць. Я яшчэ вось літаральна недавно вярнулася з Прагі, і там акурат так пахлі ліпы, там аказалася, што так шмат ліпаў. Так што яшчэ, нягледзячы пра тое, што ліпень яшчэ не наступіў, але ліпы ўжо квітнеюць. Дадам эратызму, а як пахне пясок на скуры, калі ты на пляжы ляжыш, ды яшчэ не адзін. Слухайце, ну, а дарэчы, вы не запыталіся мяне, як пахне маё лета. Вось мяне сённяшнія госці, я так скажу, для мяне гэта лета пахне хорошымі навінамі. Я как журналіст адчуваю, што будзе нешта яшчэ добрае, таму што і Алесь Беляцкі, который сёння быў у гасцях, і Артём Шрайбман, палітолог. Я думаю, што яны нас надхлілі, далі нам спадзеў, што будуць яшчэ хорошыя новасці. Дарагі сябры, будуць, і абавязкова пра ўсё гэта мы раскажам на Белсайце. Дзякуй, Сандра, дзякуй, Анатоль, дзякуй, сябры, што далучыліся да гэтага цудоўнага нядзельнага ранку. Заставайцеся з намі, а мы перадаем штурвал эфіру нашай рэдакцыі навінаў. Усяго добрага і да сустрэчаў. Добрай нядзелі. Пакуль!